трохи запазніліся з трансляцыяй, але ж нічога незвычайнага не адбылося. Мы зараз гуляем у The Watcher. Так, працягваем тады далей. Так, ну тут амаль можна ўжо добра шпацараваць і можна ўсё гэта даглядаць. У нас тут ёсць ложак, пульт ад тэлевізара, сметнік і вось. Ну толькі фільтр, мне здаецца, такі замоцна прышпільны. Это як будзе VHS відэа з 90-х. Чаму не The Witcher, я не ведаю, чаму не The Witcher. Можа быць таму, што The Witcher это не хоррор. Так, на піянінке нельга пагуляць, гэта мінус. Так, чамусьці папера туалетная ляжыць на падлогі, гэта нельга так рабіць, а потым мікробы палезуць туды, куды не трэба. І выглядае такім чынам, кабусьці мы у якойсь дуркі знаходзімся зараз. Так, мы можем пасікаць. Такі у нас прышпільны геймплей, і доўга гэта рабіцца нават з зачыненымі вачыма. Трэба пайти на кухню і сябе прыгатаваць ежу. Так, зачыняем дзверы, каб не дула, не задула, не прышпільна. Так, бачыце, што мы едим толькі піцу і п'ем піўко. Куды мы зараз? У хладос пойдзем. І зноў піца. Put in the microwave. Так, ну вы зразумелі, мы ўсе справы робім праз тое, што мы зачыняем вочы. Жыццё абычнага чалавека, ну звычайнага чалавека жыццё. А дзе? Где ежа? Я захавал уже все. Я уже все похрумкал. А не, ось. День сурка. Похрумкали пиццу. Зараз идем у bedroom and pick up the closest bucket. Будем робить гэтыя пасцірачныя мерапрыемствы. А где? Bedroom, так. Вось гэта? Get out the house? А чаму? У нас нема стиральной машины. Пасцірачная. У каго было такое? Верагодна, што ў усіх. Go to laundry room and wash the clothes. Але у нас не было так, чтобы laundry room был outside звонку кватэры. Так, тут ёсць якісь так само хтось кагосьці шукаюць. Що гэта? Хтось, людзі якісь сыходзяць, згубіліся, і амаль што ў кожным месцы, акрамя нашага месца, і вось тут яшчэ ёсць. Чамусьці вось тут нават там крывіха якая. Цікава, цікава. Мы едем outside, чамусьці наши все суседзі яны зніклі, так? Робім сваю ландры працу. Так, анімацыя прайшла, мы такім чынам пасціраліся. І зараз все гэта пойдзем высушваць чамусьці. Можа гэта і пасцірачная і сушыльня. Хто яго ведае? Так, ідем у bedroom and put the clothes there. Где bedroom? Bathroom. І куди? Все так вот. Ось так это все робится. Идем туда отпочивать. Так.
двери. Давайте вы не будете робить бойки з нами. Так, пайшлі пачуваць. Пасля прайшло 2 часа. 2 часа 2 гадзіны. It's time to go to... Гэта час уже ісці на працу, так? Сыходзім на працу, ўжо нават і пасвятлела трохі. Можа сойніка прайшло. Мы ідзем на працу, бяжым. Выйсці з будынка. У нас тут вось ёсць have you seen. Ці бачылі вы кагосьці місінг? Мы можам тут прайсці. Ну тут exit. Але мне цікава, што ці можам ли мы зайсці ў месца, дзе скрывяха быў. Ну, пакуль нельга. Добра. Можа гэта жыцця думера. Думера гэта хто, дзе хто шмат думаеце, як думер. Finally I came home. Ты прапрацаваў ужо? Пропусціў першае паведамленне. Ці думер гэта да бумера якой быў. Так, мне здаецца там хтосьці кагосьці it's your turn. Ну зразумела, так, escape. Так і казаў, што гэта мой зараз будзе мой час чамусьці. Enter. Я стаміўся. Мне патрэбна памыцца, прыняць гэты наш душ. Як ты прымесіш душ, калі у тебя ванна? Штосьці не замачылась. Так, і ідзем далей у ложак. Так, это дверь забойцы. З ёй трэба быць асцярожным. Это людзі, якія ностальгуюць па мінуламу і слухаюць думерскія песні, і хмурацца, ну і сігі кураць. Мне здаецца, я калісьці глядзеў там па сленгу, там хто там думеры, хто бумеры, хто зет, хто алефа, хто і так далей, хто там скуфа, хто альтушка і так далей, а гэта здаецца тыя, хто ностальгіруюць па мінуламу. Ну не ведаю, тут мне здаецца звычайная праца і звычайная няма нейкай падставы, што хтосьці ў кагосьці штосьці па мінуламу сумуе. Ну бо як гэтак, так. Якая у нас была гэтая задача? Сысці з білдингу? Ну і жыцця людзей. Так, пентаграмы там. Ну калі ты бачиш пентаграму, тады трэба ісці ў адваротны бок, а не заходзіць у месца, дзе гэтая пентаграма у нас ляжыць. Так, ідзі дадому і пазвані паліцыі. Навошта? Ну тут вось хтосьці звязаны ляжыць. Ну бывае, здараецца. Ой, што вельмі гучны гэты скрым адбыўся. Мы дзяўчыны. Так, вам, мне здаецца, было толькі што вельмі гучна, так? Трэба вам паставіць, мне здаецца, noise gate на такія рэчы. Не noise gate, а лімітер. Ёсць тут лімітер? Ось. На game capture. На колькі? На мінус 6. На минус 6 децибел я поставлю. Так, все, что ли? Enter, end.
Здаецца, калі будзе такі гучны скрымер, калі на всю моц будуць выворачваць гэты, то ваши ушки будуць у бяспецы. End, усё. А я смог выбрацца на... Ці вы не побачылі, я просто не паспеў ці я сысці. Ну там была, здаецца, паліцейская машина, мне здаецца, мы паспелі сысці. Ну, такое сабе. Амаль што дрэнны геймдизайн, але ж скончаны праект, добры фільтр, зроблена меню і гэтак далей. Можа гэта дэма. Ну тут не распавядаюць, што гэта дэма, но гэта все гульні, які на itch.io, гэта робіцца у соло-дэвелаперамі, якія вельмі любяць штосьці такого накшталт рабіць. Сатаністы. Так. Ну, добра тады. Давайте працягнем нашы прыгоды. Прапанову вам. Што у нас яшчэ засталося? Так, а кола я магу паглядзець ці не? Інтеракт, все, погнали. Наступнай гульнёй будзе у нас сайт Hustle. Я вас віншуюся як гаспадары, гаспадыні. Давайте тады паглядзім і на наступны мастерпіс. Як я казаў, сайт Hustle, так? Зараз тады гэта ўсё мы зачынім, прыбярэм. Геймкапча. Гэта што? Сайт Hustle. Вось. Так, тут трохі яно тут падрэзала, здаецца. Ну, можна гэта на сеттингах можа выправіць. Так, спачатку дзякую вялікі за то, што 20 000 разоў вы спампавалі гэтую гульню. Папярэднюю гульню Water Knight. Гэта быў мой першы рэліз, Game Reaching. Гэты супорт, ён мяне абзарваў гэтую галаву мне. Download 21 000, амаль што, і 66к view. Это поспех, мне здаецца. Water Knight. Так, гульня была сыграна всякімі крэатарамі. Including Mark Player, які зрабіў Realize, што я хочу рабіць штосьці спецыяльнае для ўсіх вас, хто мяне наткняе і мяне падтрымлівае. Я зрабіў мой Discord канал, хто жадае атрымаць доступ да пачатковага гэтага, для ранняга доступу, то гэта моя найвейшая гэта гульня. PyTitle, Крис реліз, я у будучыні там зраблю рэліз, калі яна будзе гатовая. Распавядзіце мне свае ідэі, дроп там, паля добра. Дзякуй аўтару за то, што ён зрабіў ту гульню, зрабіў гэту гульню, full screen. Тут можна прыбраць, можна заставіць. Ты будзеш трансформер сеттера працаваць? Чамусьці яно так не зусім як мне патрэбна працуе. Давайте яшчэ раз я паспрабую перезапусціць гэтую гульню. Можа атрымаецца. А ён дадасць беларускаму? Не ведаю, можа калі б яго спытаць, і калі ў него ёсць. Я нават не бачу, там можа увогуле-то і нема іншых моў. Так, ну шо? Ну, все равно, што падрэзана. Звычайна, таму што у гульні нема гэтых
Як гэта вам распавесці, няма выбару гэтага разрашэння, но можна вось зрабіць яшчэ вось так. Так у вас будуць полосачкі па баках, але ж уся гульня будзе трапляць на ваш экран. Добра, волюм на максімум, тады можам пачынаць. Першы дзень. Так, ко мне прибег яких тернер Хей Гэри, каже. О. Так, go to work this early. Ти збираєшся на працю сьогодні ранній? Хайзер. Так, тому що у мене сьогодні буде складаний день. Так. Не треба вже сісти, я тороплюся. Ну, перше. Так, ну тебе на щастя, так? А я собираюся пойти погулять на гэтым, там, где мы гуляем, случайно, на плейграунде. Покуль. Так, тут можно бадяться, можно нават тут, ты хто? Старый мужчина Пат. Раніцай Гэри. Як твои справы? Что можем распавесці? Not bad, як твои? Могли быть и лепей. Моя жонка Эдит хоча, каб я атрымаў новую свою гэтую новый диван, так? Карпет. Яна кажа, што стары казала, што наш стары old one заўсёды кудысьці рухаецца, калі кудысьці згубляецца, калі мы пераязджаем, пакідаем гэты дом. Я тебе побачыў калісьці, пакуль. Бывай, на мой кібок ісці. Нам то на працу патрэбна, так? Войдите. Не войдите. Войдите. Welcome to Vivomont. Сетл 1793 годзе. Мне здаецца, гэта было до гэтай грамадзянскай вайны паміж северам і югам у Амерыцы, але не памятаю. Гарріс Carpet Value. Так мы таким чынам дыван гэты прадаем, не? Карпет гэта што, дыван? Во. Так нам патрэбна запаліць святло і гэту вывеску нашу паказаць, што мы адчынены, так? Поэтому я сказаў, што гэты Пат, што ён прыйдзе да нас, таму што мы гэта адні з у горадзе, хто дыванамі гандлюе, так? Штосьці яшчэ можа мне? Вось все, прыйшоў. Ідзе наш першы пакупнік сённяшняга дня. Райан, hello, Гэри. Так, йому треба маленький якийсь диванчик, трах, який для його апартменту. І болю йому треба. Так, конечно, да, я погляжу. Давайте поглядим. Алло? Ой, що тут у нас склад такий темний. Так, не подглядывай. Не подглядывай за мной. Ось, у нас есть синий. Так, синий весь якийсь-то белый, яшчэ такі прывабны. Есть чырвоны. Тут нават зялёны яшчэ ёсць. Тут два якіх-то белых, добра. Вось, трымай. Грошы будзеш мне класці? Вось, трымай, я тебе прывёз. Не? А як гэта? Ты мне здаецца, трэба ж яго адрэзаць, не? Кістачыном. Алло. А дзе тут, мне здаецца, трэба дзесьці падрэзаць?
Ну, звичайно, коли ви до такого приходите, до такої галанти, ну, ви зрозуміли, так? Галантереї, тоді вам треба його подрезати. Що робіть? Не розумію. Може я не гэты взяв? Він же казав синій. Може ось гэты, который маленький? А, ось гэты треба. Там два було синіх, я не ведаю. Дякую. Трак is nice. Я його одразу покладу. А гроші? А, ну там би гук, що гроші там нам дали. Таким чином ми заробили собі на якийсь та хот-дог ці булочку. Я ще хтось прийде? Так, приходьте, покупай наши диваны, самые мягкие в городе. Тинь-тинь. Можна нават покласти у любую частку вашего дому. Вітаночки, Пат, ти казав, що ти все равно прийдеш сюди, да? З нашої крами, my wife так правила мені новий карпет. Ага. Ён, що старий, ён посест, ён якийсь так проклятий. Яна думає, що старий диван чомусь тімовується кудись кожним разом. І ми... Коли ми покидаємо наш дом, так? Дай мені гэты раки у якої у крыжиках. Мені здається, вибор далі просто так. Я на колісі буває як заноза у дупі, але ж все одно я її люблю. Так, я думаю... А где с тебя с крыжиками? Вот с этими крыжиками, белый, мне дается, так? Те вот с крыжиками. Давайте это попробуем. Нет, это не той. Мы с этим уже. Дякую, Геррі. Сподіваюся, що їй сподобається гэты. У любым випадку ти мене побачиш завтра так само. Сіган. Сіган гэта што? Гэта ўздых? Мне здаецца, уздыхае, так? Ці што? Прышпільны малады чалавек. Давайте выйдзем, можа, наш магазин, паглядзім. Не зможам. Няма магчымасці прайсці праз небачную сцяну. Так, хтось тэлефануе нам. Алло. Я размаўляю з Гэрі. Так, гэта Гэрі. Чым магу вам дапамагчы? Дапамагчы? Это так, як ты гэта завеш? Што? Я ведаю, што твоя крама на самой справе робіць, Гэрі. Ты не можаш хавацца заўсёды. Хутка ўсе падаведаюцца. Што даведаюцца? Што я... Аб чым гэта ўсё было? Можа, якісь-то пранк? Я вельмі ўжо стаміўся за сёння. Трэба зачыніць гэтую маю краму і сысці. Трэба спаліць святло, зачыніць опенсайн і пайсці дадому. Ты тут толькі двух кастамераў як ты абслугоўваў і ўсё, собираеш ужо сысці. Вось гэта праца Мары, так? Пагутарыў з двумя людзьмі і да... Так, якийсь-то спидранер побег. Так, хто это быў? Може, якийсь-то пранк гуляет надо мной. Я все, я уже треба сыходзіць. Я спадзяюся, завтра яно будзе лепей, так? Яно будзе лепей. Мы сышлі.
Другі дзень. Таямнічыя гэтыя тайны, так? Все роўно. А чаму мы тут на лаўцы сядзім? У гэтага горада ён мае якісь странныя пачуцці, так? Што маеш на увазе, што пад страннымі? Усё адчуваецца незвычайна, як быццам штосьці праисходзіць. Я збіраюся ісці. Куды ты сойдзеш? Выйдзеш. Забяры мяне з сабой таксама. Усё, мы так абмежавалі, што нават не магу да гэтага будынку падысці. Ну добра, это уже не наша крама? Наша крама там. Эй, Гэри, ось там. Назардэй, другі дзень у краме. Ці магу я тебе штосьці распавесці, Гэри? Так, што гэта Тёрнер? Быў якісьці мужчына тут раней. Ён спрашиваў, запытваў шмат пытанняў наконт цябе. Але я нічога не распавёў яму. Я цябе абяцаю, так? Ну і добра. Но мы зведаем сваю працу. Ливер трак камінг, мне трэба выйсці і атрымаць мае гэтыя пэкеджы ад трака. І патрэба пакласці гэтыя боксы у краму, так? На падлогу. Добра. Давайте глядзець тады. Так, якія тут. Дзякуй, што давезлі мае гэтыя рэчы. Куды пакласці-то? Вось тут такім празрыстым шэйпамі зрабілі гэты, куды трэба пакласці. Праца не цяжка, здаецца, адзін дзень папрацаваў і ўсё. Другі дзень яшчэ коробачцы. Ёкерны. І хто? Тоні. О, я бачу, у тебя новый інвентар. Ёсць штосьці, клёвае там. Мне трэба свае эксклюзіўныя гэтыя рэчы. Тоні, ты меня напужал. Ты меня напужал. Я не збіраўся гэта рабіць, але мне патрэбны якісь гэтыя маленькія дыванчыкі, карпеты. Давай там тут побачимся, так? Ну пачакай, Тоні, зараз я тут покладу апошнюю коробочку. Так, мы аб гэтым ужо паклапаціліся, так? Ты што тебе патрэбна? Давай вернемся до бізнесу. Есть какие-то зялёны, так? І ён яму спадабаўся зялёны, так? Да гэта такі маленькі вось. Так, гэта клёвы, гэта the good stuff. Good. Что-то его заклинило, так? Все, ён пойдзе насалоджвацца нашим гэтым карпетиком. А ты што?
Ты ведаеш, што ты робіш неправільна, і ты яшчэ гэта робіш. Хто ты, мать твою? Такі, who are you, what you don't? Ты ведаеш, хто я. Я ждаю, каб ты сышоў. І твой гэты маленькі бізнес, так? Ты мне зрабіў мне балюча, і зараз я зраблю балюча табе. Хутка. Што? Куды збежаў? Ну-ка, куды? Куды он сышоў? Нет, куля. Пробег. Вось марафонец. Пришпільны, так, а куды? Коллектабл, што 1 з 4? О, можна яшчэ тут коллектабл збіраць. Вось гэта цікава. Дзе яшчэ можна знайсці коллектаблс? 1 з 4. Дзесьці, можа, тут у горадзе? А коллектаблс гэта што? Гэта якаясь галава, ці гэта коллектаблс, яны на каждую частку, на каждый день ты можешь их знайсці. Всё. Ну, мне здаецца, што на кожны дзень ты можаш знайсці. Gutter Night. Гэта Play for free on the itch.io. Гэта папярэдняя гульня была. Це нават можа у гэтай лакацыі Luck Lanes. Добра, будем спадзявацца, што на кожны дзень ёсць свая гэтая статуэтачка, каб ее знайсці. А што табе трэба, Тёрнер? Ой, Гэри. Can you walk me home? Можеш мяне правесці дадому? Мне жахліва. Той чел таксама прыходзіў да зноў. Ён не можа мяне заставіць в пакоі. Ты мне дапаможаш? Конечно, дапамагу. Дапамагу. Фільм матч. Так, што-то здарылася з вебкай. Мэри. І як... Ну все, понеслася ўжо, што грызці ўжо і так далей. Так. Stay close, калі ласачка. Добра, stay close, калі ласачка. Так, мы с тобой идем, так? Разом. Калі я нічога не пропусціў. Ты пачуў гэта? Я пачуў штосьці страннае. Хтосьці дыхае? Ты думаешь, что ты можешь хавацца за сваімі гэтымі дыванамі, за мірагамі Керрі? Так, кожны паттерн ён глусіць, і гэты малец нават тебе не ведае, але не даведаецца, яны ўсе даведаюцца. Я распавяду ім, хто ты на самом справе, як ты прадаеш гэта ўсё. Керрі, а дзе ж ты? No, this can be happening. Это не можа быць такім чынам. Чаму ён за мной увязаўся, гэты чэл? Што ён хоча ад дзіцяці? Мне трэба зачыніць стор, краму і падумаць. І он не ведае, он не можа гэта ведаць, што. І ён што, скраў дзіцяці? Што гэта? Это не павінна так быць. Так, чамусьці ўсё патухла. Трэці дзень пайшоў. Па коллектаблс выглядае так, што будзе 4 дні.
што ён распавёў якісь-то чуткі, што я скраў дзіцяці, зараз мяне ўсе 7 раёнаў будуць мутузіць. Эй, Гэри, я бачу, што здарылася з мальцом. Не хвалюйся, Гэри, мы утрымаем твой секрет, што той тайну, што той аутсайдер не зможа нас супыніць. Да, Гарри, не клапаціся, не турбуйся. Мы будем прыглядзець усе вочы таксама. Ён нас не супыніць. Так, ім падабаецца то, што мы прадалі ім. Гэта вельмі моцная якасць. І заўсёды глядзеў да нас Гэри, і others don't understand, іншыя не разумеюць, але мы разумеем. Гэты страннік, ён думае, што он дапамагае, але ж он не бачыць, што ты даў гэтаму гораду. Так, падышоў штосьці да мяне бліжэй і панізіў гэты свой голас. Кожны гэты ірах, кожны дыван, ён мае сваю гісторыю, і мы вельмі гордимся тым, што ты прайшоў on them. Так, дзякую, Гэри, що ж такое? Так, мирненько. Так, always, так, бачите дупу у кота зараз і мою шляпу із хвоста. Так, Эдді так само нас підтримує, так? Так, ну, усе нас підтримують, ми молодці. Ми зачинені. А що нам робити зараз? Ми працягнем робити свою справу, як ми робили, так? Добре, все, мы отчинились. Давайте яшчэ будем наших карпеты. Дима. Раніцу добрый, я чуў, што ты прадаеш High Quality Rugs. Так, мы гэта робім, што табе патрэбна. Так, я вярнуўся дадому з роуд-трипу. Я бы хотел атрымаць сувенир. Так, ему трэбны чырвоны рак з жоўтым паттерном. Добра. Гэты? Спадзяюся, што гэты. Так, ну он трымаў, ён задаволены. Нам зноў хтось тэлефануе. Так, хтось кажа, што наша крама была адчынена на ўсю ноч. Мы кажам, супыніся свае гэтыя брудныя гульні наконт нас. Гульні. Гэта не гульня. Ты заслуговываешь, что с тобой отбудется, что идет до тебя, так, грядет
робіць. Може ще буде якийсь покупник. Добре, зачинили, світло запалили, сошли. Нам нельга в гэты. А тады што? А што нам казалі? Казалі, што хтосьці не схавалі тут дзесьці. Не зразумела. То, што раскідалі гэтыя карпеты, не? Она просто трэба з падлогі прыпадняць. Так, чамусьці святло сышло. Так, там хтосьці стаіць, то есть. Это не жахліва, я ж бачу, што там хтось стаяў. Зноў ты, Hello, Гаррі. Так, яны забіраюць вярнуць мой бізнес якім-то чынам. Не ведаюць, што паліцыі няма, ці што ў гэтым горадзе. Распавядзі мне, хто ты ёсць. Так, яго імя Даніэль. І ён павярнуў яго Turned my wife into one of your rugs. Ён свярнуў жонку у дыван. Калісьці было даўно. Ну, это не страшно, мне здаецца, што Third day Daniel's view. Ну, цікава. Или цікава, гэта калі ты ўжо забіў. Ты хто? Тёрнер. Калі ласка, не рабі мне балюча. Чаму ты ўзяў мяне сюды? Я разумею, што тебе жахліва, але у меня не было... Я каб тебе не зрабіць балюча, Тёрнер. Я ўзяў, выцянуў тебе сюды, таму што Гэры хацеў тебе зрабіць балюча. Што маеш на ўвазе, ён просто рак-гай, который гандлюе дыванамі. Все кажуць, што ён добры, так, да нас. Гэта то, што яны хочуць, каб вы паверылі, але вы гэта вы начулі гэта, не так ли? І гэтыя рагі яны пахнуць. Ён робіць рагі з people skin. Нічога сабе, гэта твіст. Гэта то, што ён зрабіў з маёй жонкай. Што ён зробіць з табой. Нет, ты хлусіш, гэта нерэальна. Гэры ніколі бы не зрабіў мне балюча. Гэта та праўда. Але я збіраюся зрабіць і гэта, ну, скончыць гэтым ноччу, так? Калі ён рабіў бы гэтага з яго жонкай, ну, амаль што, ён бы не зрабіў гэта з усім горадам, калі тым займаўся, то яго бы хутка спаймалі, так? Я не пазволю яму цябе нашкодзіць табе, зрабіць балюча, кому-либо, камусьці, так. У меня есть газовый пистолет, мне здаецца, ці хто газкен. Ён бензовой гарістор. Газкен, мне здаецца, можа газовый балон. Ці шо? Это психічны якісь Даніэль, навошта ты гэта робіш? Ты нават будзеш зараз у тым будынку, дзе паблізу, так? А як тут сысці? Ну вот газелайн.
Ну ты якийсь психічны. Час, каб падпаліць гэта ўсё месца і трэба падпаліць гэта ўсё, так. А калі Гэри ён павернецца, мне трэба быць вельмі ціхім. Так, мы льем гэты газ пауэрт. Мы злачынцы, так? Мы дурны якісь. Ну гэта з таго моманту, калі ён зашоў падбіраць гэты свае рэчы. Гэта так усё саўпала. Так, час, каб падысці к Гері, ён павінны, ён быў у гэтым, у тым месцы, дзе мы бачылі, так, вось тут. Гэри кажа, вось ты з'явіўся зноў, так? Час гэта, каб спыніць. Да ты дурачок, ты дурны. Нават калі ты мяне заб'еш, гэты горад, ён усё, што ён хоча, гэта тое, што я прадаю, ім патрэбен я, так? Не, Гэри, гэта ўсё скончыцца вось з намі. Праз то, што ты забіў мою жонку. І ўсё смачна гарыць, ніхто не застаўся у жывых, так? Хтосьці спаліўся. Side hustle, thanks for playing Mixer. Ой, не ведаю, як гульня, в прынцыпе, гулябельна, але ж па сюжэце, па твістах не цікава. І ўсё. Там же яшчэ коллектаблс былі, не? Цікава, калі заново гуляць, тады будзеце коллектаблс, можна было б нанесці ці не? Вон я бачу яшчэ коллектаблс. Гэта што? Гэта якісь-то галава ў банцы, так? Коллектаблс 1 з 4. А дзе яшчэ? Можа вось там. Дзесьці можа пахавана. Добра, такая вось гульня. Не ведаю, пакуль што нам не моцна шасціць з гэтым усім. Давайте тады глядзець наступную, пакуль ёсць час. Можа, мы дзе паспеем паглядзець яшчэ сёння. Так, трэба круціць гэты барабан. Сектор прыз на... Так, мужчына, якога мы бачым, так, hide the choice. Гэта пры... Ой, схаваць. Зараз паглядзім. Якась нават гульня каштавала $1, но я не памятаю якая. Так. Гульня Run 2. Run 2 з
Смен ЕСІ, ну гэта можа з таго, што вось і за копеечку. Выглядае прышпільна. Ну вот ёсць Option C, Wesync, Full Screen і гэтак далей. Transform. Ну толькі таксама. Добра. Нема resolution тут, і чамусьці яно не ідзе толькі праз экран. Прышпільна зроблена. Гук у вас ёсць? Што гук у вас ёсць? Я не кету контині. Дорін Вэлл, 27 гадоў. А некалькіх месяцаў таму якія-то травматычныя з'явы з падзеі адбыліся з яго партнёрам. Гэта мужчына з мужчынай ці жанчына. Ён адчуў, што ён павінен быў зрабіць якісь-то змены, make a change, пераехаць у другі горад, больш далёкі, і пачаць новае жыццё. А я Дорин. Добра, 27 years old. Мне падабаецца 2013 год. 8 p.m. Так, я що, приклеюся до лаутс, чи що? Адчапіце мяне. Ці як тут гуляць? Ці мы напрост будем глядзець? О! Мужчына. Будзе сікаць на дарогу, не? Я напрост трохі падпіўшы. Ну, звычайна, калі ты так, Аня, бывшая, яна кажа, што яна I know you miss me, я ведаю, што ты па мне сумуеш, лузер. Што? Я не паспеў там не паглядзець. Так, бас was running. Падыходзіць наш гэты бас. Гэта не наш бас. Ці зойдзе гэты наш чел. Так, чел зайшоў, а мы таксама з ім таксама будем заходзіць. Так. Ну, мне здаецца, гэта cringe situation. Не самый прыемны. А што гэта? Finally arrived at the grocery store. Мы нават уже прыехалі. Прыехалі на прадуктовай да лініі да Еўраопту, то якусь яшчэ на Хіппа, што яшчэ ёсць? Корона экстра. Гэта піўко. Так, сядзіце, адпачывае мужчына вось возле сметніцы. Як вашы справы? Бездомны, так. Кит, можешь мне купить пивца? Так я ж кит, как я могу тебе купить пивца? И коли б я был дорослый, я бы купил. Может, ты сам себе это зробишь? Hell no. Выглядає таким чином, що кабись у мене є гроші, так у мене так само нема грошей. Fuck off then, так. End. Ну, просто он там уже пьяненький сядить, уже тепленький. Мужчина. Эй, ты працуешь тут? Бизнесмен. Не, я doing some business. Business in the grocery store. Бизнес якийсь-то у крамі. Так, бізнес, гэта ёсць бізнес. Нема нават нема сэнсу ці гэта рабіць, так? Нема падставах. Так, one kind of business, які ты робіш.
А якого на кшталту бізнес ти робиш? Я Good Ole Business. Сейчас Good Ole Business. Такое Ole. Что, Оликс? Не зрозуміло нікому. Ні мені, ні йому. Нічого такого справедного, тільки гэты параўноўваю гэты цены, так, прайсы. Это старая моя звычка, і нават калі няма так шмат чаго змяняць anymore, ты прыходзіш сюды частенька, кожны Tuesday гэта што? Thursday, Tuesday гэта ўторак. Ён дапамагае гэтай ўсёй руціне жыць, так? Калі ўсё, што ўсё іншае, яно памерла. Добра, скончыць гэтую нашу размову. Зразумела. Старая лейді. Ты выглядаеш як ён. Прапасці мяне, мой сын. Я могу тебе рассказать, як оно мне разбило моё гэтае сэрца. Ты працягвай, выглядаеш як ён. А як ты што? Ён такі ўжо быў малады чалавек, скончыць гэтую размову, якаясь бабуся, яна з глуду з'ехаўшы, так? Дай мне цыгареты і рукі на столь. Ты готов штосьці заплатить? Нет, яшчэ, а я нічога не взял. Што мне патрэбна? О, трэба было гэту корзиночку взять. Нам трэба што? Нам трэба хлебушек, молочко, цэрэал, я не ведаю, што гэта цэрэала. Может, там макарошки, рис, курочка, якісь-то фруктики і vegetables, якісь-то овощи, не так, мы взяли бред, мы взяли рис, райс, мы взяли молочко, тут шмат чаго органічнага, кура, vegetables, фруктики. Вот цэрэла я не ведаю, што гэта, і яно нават не блізкае. Вось там можа. Вось, што цэрэла. Всё, мы ўсё ўзялі, можна заплаціць нашаму кассіру. Так, я готовы, вось. Працягвайце, будзе $308 continue. Continue кашир. Это будзе ўсё. Дзе у вас тут ёсць бадрума, где можно посикать, покакать. Повертайтесь до крамы, и она... сзади с крамы, и яна будет за вами. За вами. Таким чином, калі мы выходим краму вось там, тады будет там далей апфронт. Добра, пойдем тады покакаем, посикаем. Ці навошта нам увогуле было паісці? Да, так, пра якую тут... Як гэта абысці нам? Що мы вельмі хутка ідзем? А гэта не странно, што трэба выходзіць? Ці я не так штосьці пераклаў? Пераклаў не так, так? Там павінна быць дзвер у самой краме. Завяртаемся. Вось там можа. Сзади тебе, behind you, можа вось тут. Ось тут, так. Покакали, пописали. Может только пописали, а может только покакали. Бумагу нельзя туалетную. Что я с... What the hell? Continue. Ты меня напужал. Это той чел, який з нами у басі так само крочу.
Він навіть не сказав ні єдиного слова, ну тому що йому треба, і він же ж там трохи під еліксиром. Ти ходить. Так, ну я зійшов, дякую, що в торбочку это все мені поклала, а я пішов далі. Зачинив у вас штор. Ой, там є ще хтось стоїть. Мадам. Так, а вендор. Hey, there you new around here. Ти новий, я просто проходив мимо. Ти новий, ти тут. Так, я просто проходив. Сердечно запрошаем. Не так шмат ти глядиш, ти бачиш новий твар у гэтым городі, так? Continue. Ти виглядаєш трохи гэтым стомленым. Ну просто была тяжелый тыдзень. Штосьці наконт твоих глаз. Как будто бы яны бачили то, что не павінны былі бачыць. Так, мне трэба сыходзіць. Все добра, мой сябра. Чаму ты меня спытываешь? Просто хотел бы нагадать, ты мне нагадываешь хтосьці, хто праходзіў сюды поршня весной. Такі жыцця тихий тип, такие жуботные глаза, сумные. Казаў шмат аб якісь-то назваў якісь-то імёны. Ну, что ты только что рассказал? Я кажу, тому что то, что ты ведаешь. И яна тебе ведае так само. Чым ты зараз то мне распавядаеш? Ты можешь нават you can move towns, Dorians. You can move towns. Ты можешь двигать, рухать городами, ці шо? Ты можешь просто сысці в город. Але ты не можешь бегчы ад таго, што было калісьці пахавана, так? Пайшоў нахер Лефмелон. Ой, а что это позади тебе? А нічога там нема. Нават крэмара нема. Сышоў, я ніколі не бачу, што так хутка взяли і зматаліся манаткі і сышлі. Ну гэта ён малайца. Як-то якім чынам я тады да хаты-то поеду? Можа мне патрэбна праз гэты пераход прайсці, і там можа будзе таксама чакаць бас. Аўтобас. Ну вось там ёсць. Аўтобусная гэта наш прыпынак. О, мы прыехалі дадому, put the grocery in the fridge. Я так стаміўся, я хочу усе рэчы пакінуць у халадосе і пайсці памыцца. Ой, я купил бананчик. А чому мы ж не покупали ни яйки, ничего. Хотя у нас было молоко. Так, слусили недопрацовка. Take a shower. Не подобно на насральник. Умывальник. Ну, ось тут все правда душ, ось тут вже була увага до деталів. Будемо зараз митися. Мыемся, будем мыться добра і так далей. Падмыліся троху і ўсё на гэтым. Так, зачинили двери. I know just burgers but I'm tired to make food. Так. Нема сілы у нас виготовати їжу, але ж ми можемо замовити піцку. Піцку з телефона. А де наш телефон? Ось. Тут не клацається нічого. Не натискається. Тут темно, это наш бэкярд тут.
включым музыку. Каб было больш козей і утульна. Дзе телефон? Вось, я знайшоў. Будем замаўляць. Піца Delivery. Добрый вечер, Тони Пицца. Чым я могу вам дапамагчы? Вітаначкі. Я бы хацеў замовіць піцу, такую вялікую папероні піцу на дастаўцу. Замовіць я бы хацеў. Ой, добра. Які ваш гэты адрес дастаўцы? Ось бла-бла-бла-бла-бла. Ой, гэта выдатна. Яна будзе у вас праз 15 хвілін. Нічога сабе, та що так хутка. Я могу нават паспець адпакнуць свае боксы, пакуль я чакаю. А што у тебя в боксах? Нічога? Кампуктор? Нічога сабе. Зараз мы кампуктор будем гуляць усю ноч і ўвесь дзёнак і ўвогуле. Ніхера сабе. Шо, you know, что ты дед? Я дед? Я батя? Я помер. You know what you... what you did, что ты зрабіў, господи. Божухна. Що я зрабіў? Я схадзіў набыў сябе ежы. Чаму? Сёння будзе гэтай музыкі прышпільнай. Добра. Гульны вайб. Мне здаецца, гэта гульня мне падабаецца болей, чым астатнія. Прышпільна. Усё гэта так. Unpack boxes 1 з 4. Трэба яшчэ пакаваць. Ну мы ж Дорін, які 27 гадоў, які пераехаў, калі штосьці там з партнёрам там былося, не? Тут няма ніякіх боксікаў. Як бачу яшчэ одну коробку. Букшелф. Гэта шмат тут якіх-то кніг. А дзе яшчэ? Калі ласка, не супыняйся. Так, мы будем зараз kitchen items распаковывать і звоніць гэты наш телефон. Нам зараз распавядуць, што нашу піцу ўсё ж таки не даставяць за 15 хвілін. Нам дадуць одну яшчэ бескаштоўную з ананасамі. Алло. No color. Эй, як have you been? How have you been? Как ты маешься? А ты хто? Ты лузер. Не претендуешь на вот... можешь распознать мой голос. Анна? Як ты взяла мой гэты номер телефона, так? Как ты им знайшла? Мэр, ніякіх кусенек. Ты нават не ведаешь, какие у меня есть гэтые сувязі, так, каб тебя таскать. Что от тебе от меня надо, так? Я ведаю, что ты сумуешь во мне. Это, здаецца, сталкер уже не мужчина, а дзяўчына тут. Ну, на гэты раз. Нават што я была павінна сысці з горада. Так, тут try and forget about me. Это я? Drinking like you always did. Чаму я не п'ю? И что? Не возникай, не
Не здеквайся, и ты просто скучный, сумный лузер. Мы з ней нават не будем размаўляць, мы просто гэта по трубачку покладем. Так що треба throw boxes. Куди? Boxes out. А буде ще музяка чи ні? Натискається ось тут, може десь покласти. Тут так привабливо дамстерного ця за углом. Тут вельми это все удобно. Зроблено. Ось, музяка як-то менее жахлива. Менее жудасна. Маленький вообще, конечно. Ой, не у той бок. Хай буде відчинено. А не хай. Ну, чорний гэта чел, і он такі... жахливый, я бы сказал. А где было еще? На китчене. Так, приехала, мабуть, моя пепперони пицца. Все, спочатку пошла гулять. Так, это странно, что они на просто пиццу поклали на подлогу. Звичайно дають руки в руки. Куди? На стол. Так, зараз посмакуємо. Ми зараз всю піцу захомячим, чи як? Ном-ном-ном-ном-ном. Бездонный этой желудок. Як-то желудок, это же не желудок, это... Маренька, ты так ось як-то незручно тут сядиш. Стравник, ось, травник. Помню то, что не так, як... Травник. Так, гэта хит за спот, мне здаецца, гэта тое, што патрэбна было, так? Мне. Есть смачные пиццы. А вось гэта шо? Тут не будем прибирать гэта? Треба зачинить. Turn off the lights. Сейчас будем класть. Мне с музыкой спится лепш. Телепей. Тут так само и светло. Где еще? Так, чекаю моцного скримеру, нет? Вот и бачу. Може не сьогодні.
Можа не сёння, можа не заўсёды 2 гадзіны ранку, так? Ці ночы. Мы наоборот прачнуліся, нас зараз будуць скрымарыць. Так, hard beating. I have to call the police. А што? Гэта 911. Якія вашы гэтыя справы, ваши emergency? Хтосьці broke into my house, хтосьці заваліўся ко мне домоў. Заставайцеся спакойным, афіцеры яны едуць. Давайте хавацца кудысьці. Все, полезли под ложек. Но я не ведаю, что пришел, кто бадяется, на вот это не черный великий человек. Так, и он побег, заходить. Подись, что его поймали, не? Что его словили. Такую вось пачвару гэткую. Не 16 гадзін потым я на допросе у паліцаяў, так? Space to talk to the doctor. Доктор? А чаму доктор? Я з глузду з'ехаў, ці што? Space. Так, вы прачнуліся, гэта добра. Continue. Як вы себя адчуваеце, Доріан? Дзе я? Вы вестинг псіхіатрычны кер. О, так я яшчэ і сапраўды з глузду з'ехаўшы. У сек'юрным у крыле, у яком забяспечаны, так? Вас сюда прынеслі апошнюю ноччу пасля таго, якога інцыдэнт адбыўся ў вашым доме. Што здарылася? Давайте пачнем з чалавека, якіх вы бачыце, нічога сабе. Aliens, гэта Doom, The Dark Ancients, не, гэта вітаначкі, Aliens. Гэта звычайны, мне здаецца, HE-ўскі хоррор. Я нават забыўся, як Man with the Looked. Здаецца, так гэта будет назва, але ж мы ў канцы паглядзім. Ну, тут гісторыя якась хоррор гульная, якась інді. Коротенька. Давайте паглядзім на ось якіх вы побачылі. Так, мы бачылі гэта п'янага мужчыну, і гэта той мужчына, які там прадаваў так і салезнік. The old creep, he was everywhere. Ён так нереальны. Was he looked like someone I knew. Давайте, можа, распавядзім, што ён нереальны, ці так гэта не ў фізічным гэтым сусвеце. Але жах ён сапраўдны. Жах заўсёды ён такі. Як наконт яе, наконт каго? Наконт Анны? The one you believed left you. Тая, якая вас пакінула, так, па стасунках. Яна мяне не пакідала, ці пакінула, яна мяне не пакідала. И он такой перепытывая: покинула, что ли? Я зрабіў ей балючай, не так ли? Вы кажаце мне праўду. Можа, ось першы трэба. Не, Доріан, што не? Яна мяне, яна не сыходзіла, так? У неё ніколі не был шанса гэта зрабіць. Што ты мне тут уціраеш? Яна памерла. Штосьці ў цябе было fractured. Fractured — гэта што падвінута, здвінута. Ты збіраўся перабудаваць рэальнасць з гэтых маленькіх кавалачкаў.
чаму вы такі прыгожы? А гэта не я, гэта доктар, мне здаецца, насупраць нас сядзіць. Вось. Continue. Гэты стары мужчына, ён, вы ведаеце, Така Вендер, усе гэтыя людзі, якія ён бачыў, ён такі вось. Все версіі гэтыя все версіі гэтых абвінавачаных не можете проработать, прапрацаваць. Мне даецца версія гілд, гэта што віна, гілд віноўны. І што, гэта такім чынам я монстр, не так ли? Я пра вебку. Дзякуй вялікі, нават першы раз не зразумеў, але ж чаму мы звычайны, прыгажосць такая, так. Вось, ну але дзякуй за кампліменты, не кожны дзень робіць кампліменты мне ў твічы. Можа такім гэтым чынам будзе гэты улюблёны глядач. Так. Монстры, яны не спытваюць гэтыя пытаннічкі, трэба працягнуць. People do. Гэтыя людзі такі робяць. Your person who needs help. Так, мне патрэбна дапамога, но гэта дакладна так. І ўсё яшчэ вам можна дапамагчы. Дор'ян. Паслухайце мяне. І вы не тут, каб вас тут як-то смікалі панішмент, гэта білі, ці гэтак далей, рабілі вам дрэнна і гэтак далей. Continue. Вы тут, каб стаць яшчэ лепей. Каб вам стала лепей, ось. Што старлася не можа быць звернута, ну, павярнуцца, гэтак далей. Але вы можете вывучыць гэты урок і пайсці і пакінуць гэты ў мінулае, так? Гэта то, што вы заслугоўваеце, і гэты шанс, каб зноў пачаць гэта сапраўдны путь, якой вам застаем гэтым часе разам. Вось так. Дзякуй, што for not giving up on me, што ўсё ж такі не здаліся наконт мяне. Я хочу, каб стаць лепей. Ці магу я пайсці сысці адсюль калісьці? Так, Дорен. Калісьці, так. Вы сыдзеце. Добра. Всё? Нічога сабе. Гэта навагоднія агеньчыкі мігаюць пазаду. Не, гэта звычайна, здаецца, лямпы, мне здаецца, так, каб трохі козі зрабіць гэту абстанову на заднім плане. Агеньчыкі, мне здаецца, будуць гэта, калі бліжэй да Нового года будзе час. Ну, вось такое же у нас яшчэ хоррор-гульня. Што шмат людзей. Created by not Windy Brooks. Non-Brooks, но гэта будзе соло-дэвелопер, не якісь. Но якасна, прышпільна. Трохі таксама не хапіла у наратыўным плане, што какого твіста, а там нам просто кажа, што і гэтак далей. А я ўжо павесіў. Гэта навагоднія гінчыкі мы пазаду. А я ўжо павесіў. Клёва. Ну, гэта прышпільна. А мы яшчэ нават ёй ялінку не ставілі, таму пачакаем, пакуль это будзе ўжо па пачатку годзе. Так. Ну шо. Зараз дачакаемся, пакуль гэта сыйдзе. Зараз чакаемся.
І па часе у нас яшчэ ёсць час, можа быць, на яшчэ адзін невялічкі хорар гульню. І гэтак далей, так. Чакаю. Всё. Сышло. Сышло, а па опцыях там PSX эффект, высінка, што такое? О, PSX эффект такі прышпільны. Будзем ведаць, што трэба будет выкарыстоўваць калісьці. Мы тады, што мы таксама тады дастаем наша гэта кола, наш барабан, і будзем зараз таксама глядзець, што нам выпадзець на сённяшні вечар апошнім разам. Ну, канешне, калі гульня не будзе на 2 хвіліны. Till checkout do Asapar demo. Добра, till checkout. Это мы схавалі. Это мы туды прыбралі, зараз паглядзім. Checkout ран другі. Ось. Так, ці як яно тут запусцілася. Тады гэта добра, трэба тады толькі свішнуцца. Вось, вам павінна быць бачна, што там па сетінгам ёсць resolution, а толькі на мой экран так зроблена. Не прышпільна. Гэтым разам попробуем трохі падрэзаць перх і вниз, можа будзе так лепей. Па мовам ёсць нават расейская, але мы её не будзем падрубаць. Паглядзім на ангельскай. Вейсінг уключаны, ультра настроечкі гэтыя. Крэдит, виш-лісты, ну, ўсё прышпільна. Так што там па гукам. Ну всё, туды пагналі. Паглядзім на ось гэтую частку. Так, жнівень 1983 года, Нью-Йорк Сіті, Авизер'єт. Гэта такая гульня новая, мне здаецца, Авизер'єт. Ratch, you will need to pop the suitcase, open the code 416, don't forget it. Запамятали, 416. Хто ми Ratch? 416, зразумеў. О, нічого собі тут. Лётакі. Хтосьці гутарыць, це що Нью-Йорк? Ой, я забыў все же, што читав. Там спілкуються, мені здається, може якась обшашка, може. Once upon in the mind with the yet suitcase. Вже забувся, який там код 416. Так, як тут тебе чинить? Є. Ой, дякую велике, що ви мене навіть його под... А навошта для мені гэта было початку гульні такое робіть? Нема нічого у кейсі. Пам'ятайте, що треба викинути мой лайтер на Top on the Dresser. Шо? Видишь, что палить, оно забьет тебя одним днем. Так? Так, я помру. I will die cool. Я помру клёвым. Так, тому я что cool. Смокчу гэтые сигареты. Anything else, your majesty? Что-нибудь еще? Так, мне треба краун. Это что, корона? Кейп, я не ведаю, что это. Maybe someone who actually listens. Так, тут може подслухово. Фу, давай трохи подрымем гэта, мне здаецца, помарить, так? Марить. Лайтер, это что? Запальничка.
Взяли запальничку, можно тут запальнить. Плащ. Ага, плащ. Добра. Мапу взяли. А, это мы собираем чемодан, ёлки. Кейп. А, кейп это плащ. Угу. Разумею, дякую велике, что допомагаете с перекладом. Плащ. А дякую, плащ у нас. Здається, у шафі, звичайно. А, ось тут клоус покласти можно. Плащ-то я не веду, где. Где-то висит. Где уже можно зашинять. А, ноутбук. Все, мы все поклали. Уже. Так. I don't take a century like you do for shower. Это мне не занимает вечность нават калі, а ніяк у тебе, калі ты идешь у душ мыться, так мыйся. Эй, прочекни гэты тейбл. Тейбл? Чекни. Чаму? Зрабіла гэты слангшот from the movie set. Ты бы мог, ты ведаеш, pass some time падайсі ка мне калісьці, калі я мыюся ў душы. Гэта що за намекі такія? What you want to me to start target practice in here? Так, існуе якоїсь-то дрэва, яблычнае дрэва звонку ў вокна. Dare you to hit one clean. Ці зможеш ты попасть у одно из іх? Так, Марк, это апартменты, а не Summer Camp. Ой, да, камон, гэта все ж таки Новый год. Ніхто не побачыць у любым выпадку. Если хтосьці будзе пакрыўдзіцца на мяне, ты будзеш гэта распавядаць. Так, што мы зараз будзем? Якія-то яблокі кідаць у дрэва, ці што? А, вось у нас ёсць гэты рогалік. Рогалік. Будзем куды? У яблочкі пуляць? Ці куды? Ого. Вось гэта геймплей. У меня колись такая была так само. Так я не могу потрапить. О. Потрапил я меткий стрелок. О, еще потрапил. Все, еще. Гук такие, как будто бы резинка натягивается. А кольки я сказал? 3. Мы 4 можем робить. Еще 10 есть. Все. Пошло. Телефонують нам. Уже кажуть, ось там яблучний спас у вас там унізе. Hello. Нарешті, я звонила увесь гэты ранок. Что с тобой адбываецца? What going on with you? Я был увесь у справах. Спрабаваў все ж таки забраць свае рэчы до таго моменту, пакуль твой favorite future brothers in law, твой любимый будущий братка у in-law, это что? Кузен? Не кузен. Той, хто разведённые гэтые, так, ну, мы зразумелі, starts willing forget something. Будучи, я побачив на гэта. Так ты что, сам будешь вести машину всю эту дорогу отсюль? Так, першы прыпынак будзе в Саранакі, затым у Тапер-Лейкі і можа быць у Сетер-Регіс, калі дзе была рэторн, куды мы калісьці былі ці павярнуліся, які what the point, чаму, навошта тебе рабіць гэты трып in the upstate, за пределами штату, мне здаецца, upstate, можа, или вышэй штату. Мне патрэбна толькі вось сысці, уехаць з горада на якісьці час, і Марк ён паспрабуе, ён
in Mark. He is trying with figuring things out. Як там? Зразумеем гэтыя ўсе рэчы, так? Які там звонку робіцца. Каб зразумець гэтыя рэчы, тебе павінен паехаць у лес, так? Матка Боска, конечно, не. Тебе не патрэбна, тебе нравится ему, але у тебя нема гэтага голосу, так? Выбору. Добра, просто пообещай мне, что ты мне позвонишь, коли доедешь. Я позвоню тебе, успокойся, гэта просто на некалькі дзён. Добра. Drive safe, я тебя люблю, тебя кахаю. Так, до видения. А ты... Кто это был? Это мой брат. И он через Bing мой брат. За что? Это просто мой брат. Все добре, ці як? Так, він просто хвалюється, як заўсёды. Добре, ты готовая? Так, поехали, короче. Що там? The Regis Falls. Ты упевнений, що ми на правильному гэтым шляху едем? На мапе казас is what the map said. Это як мне мапа кажется, это старый хайвей. Ён нам скоротить на половину годины. Мне здається, что это наоборот, так брейкдаун зробить. Да, это добре. Just quieter out here. Так, зараз тихо. Есть одно слово для этого. Ты думаешь, ці ёсць якаясь прычына, почему люди яны супыняюцца на гэтым вось шляху, на гэтым роуце. Так, верагодна, гэта горад, які робіць больш за грошы, прадавае газ, ці што? Или таму, што гэта занадта цёмна, нема святла, нема гарадоў, нічаго нема. Ты слишком моцна палохаешься. Я турбуюся таму, што я турбуюся у нормальных гэтых колькасцях. Калі ты пераходзіш на якусь дарогу, якую уначы, якую я не ведаю, так? Мы хутка прыйдзем да горада. Если калі не, тады заўсёды ёсць матэлі. Добра. Это вельмі добра, што ты гэта праверыў і don't check out, і не сышоў. Come on, it's just a road. Так, гэта просто дарога. Гэта просто як другой мир. Остановиться тут 10. Так, это kind of the point наш. И что, они будут зараз спыняться? Meanwhile, a mile away at Bikely Motel. Так, яны таким чынам доехали до мотелю, потому что мы доехали до того места, где повинны были застаться. Не забудь подсветить Hallway и помыть гэтую дам Hallway Floor Harald. Добра, я не забудуся, Маргарет. Што гэта? Гэта мне кажуць. Мы зараз гуляем за кіраўнічого мотеля. Hold left click to clean Harald. Што? Так, мыем подлогу. Так, тут мы помыли подлогу. Тут так само зараз. Так, уже обед готовый, динер. Ты шо?
Ці гэта абед ужо, ці гэта вечэра? Все так, як я подлічыў. Так. І шо? Мы кинули гэту нашу рэч, так, на Е. Зачинили, дзе? Чаму у тебе гэты Blurred Face? Ой, а шо, гэта лазанья? Это смачно. Margaret to interact. The hallway still looks dirty to me. Так, гэта іх hallway, ён углядае заш брудным. Ця нават не было там. Але ты ведаеш, наколькі ты слопі, так? Брудны? Ты меня чуў? Так, я чуў тебе. Гартли, я на вопросах, у меня есть желание, как у нас был гэты разговор звычайный. Я с тобой говорю, нет, только мне отказываешь, это не то же самое. Ты больше меня не любишь, потому что ты больный. Потому что я больна. И ты из этого все, и ты больше меня не кахаешь в данном выпадку. Чему? Все. Ох ты ж, елки зеленые. I don't want to eat this crab, I want to eat lunch. Не хочу есть эту брудоту, я хочу твои легкие. Ё-моё, божухна, Маргарет, what the hell wrong with you? Чему ты такая крипи? Что со мной не так? Да ты на себе погляди. Я роблю все, як что могу. Я не могу дать тебе то, что ты жадаешь. Да, может быть, тебе треба мацней поспробовать. Может, зроби так, что я бы адчувала, что ты меня кахаешь, maybe пачни на мяне глядзець як тады зноў, і ты нават не глядзіш на мой твар больше ніколі, так? Чаму? Вот ляжу. Оп. Кто гэта можа быць? Я нават не ведаю. Ідзі паглядзі. Пошли. Так, ну, гэта дзверы каратысты. О, здоров, это вы. Это мы чакалі. Джеймс, София, Герман, это вы, Джеймс, София. Можно я так само тут позвоню гэтай угодочек? Вечер добрый. Мы шукаем гэтую пакойчик. Добрый, гэта ноч ужо. Room one is open actually. Одна у нас есть один покойчик, але у нас много есть покойчиков, ха-ха-ха. Вам потрібно взять один покойчик, и он близкий до лобби, ну вы ведаете, так? А у вас щось тече по голове, что здарилося, так? Тече. Просто cooking incident, play sleep from my cabinet, nothing dramatic. Вам щось потрібно, там, наприклад, полотенечко, ті напрамок, где вы можете кнопку ring и the bell here. Може есть якісь, где можно пообедать и повечерять. Мы были на дороге амаль что 4 годины. 4 hours, годинами. Ой, не на гэтым хайвее, нездалёк есть один зачинился, другі самое близкое Фудс 10-15 миль повыше. У любым выпадку гэта на просто вендинг машину есть outside, так мы можем вендинг машину трымаць і ежу.
Дай я здагадаюся, гэта road яна trips for you. Ці ты жывеш тут адзін, так? Не-не-не. Май что-то wife там была. Гэта, да, павінна быць цяжка клапаціць аб сябе і аб яе, так. Ну, ты то рутину я дапамагае мне. Это вы о сябе там заклапаціцесь, каго вы любіце. Гэта ўсё мае сэнс. І ў любым выпадку гэта трохі странна, што мне няма её побач. О, якая Lucky Lady she is. А вы? Но не женатые, я побачу, так? Кто именно? Рэйчел, Марк, Витер, Кирс. А, это апошние, то, что приехали? Не, мы не женаты. Тады вот. Одна room ready for you, так. Не сошли. Можно я вам с вами погляжу, куда вы пошли? Так, вы ось там. Тут я кинув подлогу, можна мотор було покласти, може треба було добре. Так, ну хтось отримав, так, отримав мені по голові Market Interact. Яны гучалі маладымі, так. Так, яны гучалі як маленькія падлеткі з коледжу. Ты нават не спытаў, как наколькі доўга яны застануцца, і яны сказалі, што толькі на одну ноч. А яны на якомусь-то шляху ці на падарожжы якім-то там. А яны гучныя. Они адразу зрабілі, уключылі тэлевізор. Так. Яны нават не жанатыя, так. Это не наши, гэта не наши гости, так, таким чынам. Добра. І ведаць, што гэта азначае, што гэта што нам патрэбна рабіць. Так, я зразумеў. Добра, тады падбяры гэты, памый сваю вось гэты твар да таго, як яны пачнуць задаваць гэтыя пытанні. И просто будь доступен у лобби. Добре. Так, мне здаецца, тут ці мы не бачым гэтую жанчыну, ці яна просто якаясь дэмон монстр. Так, вось мы памылі сваю гэтую. А ты чаму трэба, можа, выкарыстоўваць палаценнішка, так? Рукавік выкарысталі, так, йогурт. Ой, гэта моя мігрень. Может, воды тебе принести? Мэгги, а ты тут? С тобой все в параде? Не, Гарольд, это все в порядку, в параде, just... Тебе патрэбна быць просто на рэсепшэне. І, Гарольд, мне вельмі шкада, што я ведаю, што я штосьці раблю так не так, як трэба, але гэта наўпрост моя гэтая ўсё болезнь, хвароба. Я адчуваю сябе высушанай і згубленай. Я ведаю, Мэггі, я тебя люблю вельмі моцна, і ўсё будзе добра. Я ведаю, што ты все ж таки эту хваробу здолееш, так, з ёй зможеш перамагчы яе, так. І що тады? Так, зноў нас прыбіла гэтымі дзвярыма. То есть свясціць. І гэта я Так, no smoking. Prohibited. Что? А хтось прийшов.
Рэйчел трак. Ой, прабачце, але я вас тут за клопаты. Не, гэта ўсё добра, што як магу вам дапамагчы. Толькі адзін рукам гэты. Ручник, ось ручник. Так, один ручник. Добра, гэта все на мне. Там трэба было гэта ўсё праверыць до таго, як вы прыбылі так сюды. Адзем, вось трымайце яшчэ рукавік. Трымайце. Ён пасціраны. Атліст, ха-ха-ха. Дзякуй вялікі. Вы заўсёды так позна тут працуеце. Ну, час ад часу матэль ён будзе ўжо вельмі ціхі праз час. Не магу спаць, калі так ціха. Ну, вы ведаеце. Ну, гэта мае якісьці сэнс, вы маеце рацыю. Я бы была ехала з глузду, калі б я жыла тут адна. А я не адзін, моя гэта жанчына, яна тут, Маргарет. Так, я ведаю, я мала на увазе, што калі я была тут пакінута адна, ну, вы зразумелі. Хтосьці паліць. Ой, прабачце, Марк паліў раней. Ён не падумаў, што гэты запах ён можа камусьці зрабіць дрэнна. А Маргарет, яна вельмі сенсітив да гэтага дыма. Яна будзе кашляць, але яна будзе, з яе будзе ўсё ў парадку, так? Ой, мне вельмі шкада. Я не зразумела, не уяўляла гэтага сабе. Я запытаюсь яго, каб ён спыніўся рабіць гэта зараз жа. Гэта добра. Ці збіраецеся вы адпачываць? Окей. Так, добра, good night. Калі ласка, прабачце мяне за... Данесіце мои прабачэнні ёй за то, што за гэты кашель ён углядае вельмі жудасна, дрэнна. Я так і зраблю. Шо, маць? Давай тебе, можа, гэты адчыню. Вам трэба арганізаць those books до таго моманту, пакуль яна не з'ездзе з глузду. Пафіксаць. Я магу нарэшце памыцца і пайсці спаць, так? Што за букі? Спенстерлер псайка. Ты псіхапат амерыканскі, можа? Можа, не. Калі ласка, гэта смецце пакінь. Добра, я ўсё гэта зраблю, пакуль у тебе не здарылася гэты прыпадак. Ты ўжо там кашляеш моцна. Выбухіваеш. А дзе у нас тут? Гэта дамп. Стэр. Як то гэта завецца? Так, тут якісь-то гэты... Цікава, што тут ось зроблена такім чынам, то гэта ў нашай галаве. А як тут? Confront first? Як пакласці? Ці падайсі к нему са смеццем? Не магу паверыць, што твоя вось гэтая дзяўчына казала тебе не паліць, а ты вось тут зараз. Ой, мистер Гаррет, я выйшаў сюды гэты вечар, каб гэта не рабіць у комнаце, так, у пакойчыку.
Гэты смок ён тут ён просто тут вось блукае. Ён праходзіць праз вокны і пад дзверы, так. Ой, добра, не хацеў вас турбаваць. В любым выпадку. Думаю, што гэта праўда. Што яны сказалі, што happy wife, quiet life. Што гэта які в гэтым сэнс? Нічога, гэта просто мой стары дзядзька, ён казаў калісьці, што ці мой татка, чтобы трымаць гэта ўсё у міры, ці cost a little pride, трэба заплаціць якуюсь цану за гэта. Мне здаецца, гэта вы зразумееце, аб чым я. Добра. А ты адсюль? Я тут нарадзіўся, ніколі не пакідаў. Гэта не такі, як я. Мы все заўсёды спрабавалі тут паехаць на захад. Я і Рэйчел. Аднойчы мы маглі бы пажаніцца. Яна хоча маленькае месца дзесьці каля берага, так, каля пляжу или ці штосьці гэтых далей. Танкі панчу, у вас таксама былі праблемы з раздзяляльнасцю на стрыме. А як пафіксілі? З раздзяляльнасцю? Што вы маеце на ўвазе, пан Равенс, гаспадар? Раздзяляльнасцю. Ну, тут якісь-то таямнічыя тайны. Ну 320p, вось гэтае. Ну, мне здаецца, што не такі ніяк праблема, як я разумею, што калі ты лайф, мне здаецца, што у цябе чамусьці у меня няма опцыі на маленькую якасць. І я глядзеў толькі 1080p, але ж мне здаецца, Twitch кажа, што калі у цябе ты не партнер, ці недастаткова падпісчыкаў, то ў лайве ці ніколі не будзе выбар на меншую якасць. Толькі калі ўжо відэа сышло, тады ўжо можна глядзець у запісу і абіраць якасць. Але я не ведаю, ці гэта так сапраўды. Ну, прынамсі я не знайшоў, дзе гэта можна пафіксіць. Калі вы, пан Рэйвен, ведаеце, тады распавядайце, я тады сам сябе прыберу. А мне здаецца, што зараз гэта так не працуе. Ну, можа, гэта проста гліч твіча, хто яго ведае. Так, мы мэрыт, і гэта добра. Так, яна дезёрфіт. Так, яно раней было звязана з афіліейтам, а зараз проста рандомна здараецца. Ну вось, ну у меня афіліейт, і вось у меня, вось калі прыходзілі тады шмат людзей з рэйда там з Руді, як хтосьці там казаў, што нельга там зрабіць меней якасць, можа зараз нельга гэта зрабіць, не ведаю, можна вось зараз на Twitch пайсці паглядзець, ці сапраўды гэта так. Ну, можа гэта проста Twitch ён якісь-то чынам гэта ўсё прыбраў. Так, калі я зайшоў, тады... не, у меня вось зараз ёсць. Ну, здаецца, можа гліч. Можа гліч. Вось зараз бачу, ёю магчымасць абраць. Ну, вось тут якісь-то таемнічыя рэчы якісь-то адбываюцца з этим. Твічом, можа, захварэў тады. Добра, ён заслуговае гэта. Яна да гэтага месца прывязана праз гэты ўсё страглін Actorface, таму што яна акторка, і гэтак далей яна гэта робіць. Я сёння спаймаў сабе гэткае непрыемна,
Ну, мне здається, що неприємно для тих, у хто, здається, не зусім добры гэты інтэрнэт. Тады гэта праблема для некаторых і не могуць паглядзець. Але ж мне здаецца, што у нас ёсць ретранслейт ремап стріма на YouTube, і вось там, мне здаецца, можна трохі якось себе паўбавіць, трохі там будзе джетлаг гэты по часе. Вось. Ага, ну, тады клёва, што гэта не здараецца не таму, што ты не афіліейтив, а што гэта рандомна здараецца, але таксама гэта непрыемна. Можа, калісьці не пафіксуюць, можа, гэта не будзе здарацца наступным разам. Можа, гэта аднаразавая гэта акцыя. Must mean something. Штосьці гэта пазначае. That bag stinks, smells like the line too. Кажа, што вось тое, што мы сметнік трымам яго каля твару, ён таксама шаманіць як газалайн. Добра. Мы спалім гэты трэш і gets cold up here, you know. Сёння будзе гэта холодна. А ці гэта не зробіць дрэнна тваей жонцы, так? Праз тое, што не астма. Што ты сказаў? Думаеш, я не ведаю, што будзе добра для маёй жонцы? Мы спалім гэты трэш і скончым на гэту гісторыю. Да расслабься, мужик, я разумею, просто для ночы. А навошта мы будзем яго паліць? Сметнік, мне здаецца, не паліць такі, он потом смярдзіць і гэтак далей. Я нарэшце выкінуў Final Take и шаур. Все, мы все хотели помыться, нам чему не можем это все подобрать пакласці як нормальные людзіны. Не зразумела. Так, ну что, можем зараз уже мыться да адпачываць. Ты воняешь як што смок, дым. Гэты малец, ён быў там зноўку, не так ли? Так, ён сказаў, што ён будзе там звонку і ён keep it away from you. Ой, що Джожы рейд быўся, што гэта такое? Вітаначкі ўсім, чаму не спіце? Цэцо рейд, всем вітаначкі. Дзякуй за рейд. Дзякуй за рейд, трэба будзе падпісацца, бэк, чамусь я не пабачыў. Цэшо рейд, рейд. Што за гра? Гэта гульня хоррор, маленечкі хоррор гульня пра якуюсь-то пару, якая паехала адпачываць у лес і наткнулась на матэль, а ў матэлі працуе якісь-то муж з жонкай і чамусьці ў жонкі якаясь мігрэнь. Проблемы развязали и отпочивали, морские сябры. Так, талисман 1008. Дякую за гэты, за фоллоу. Ну і що хтось тут все погналось уже, гайс, тут чарга, вось. Где мой другі фоллоу гук? Ці рандом не працює на твічі? Добре, дякую за фоллоу. Спадзяюся, вам спадабаецца. Да што вас так шмат сёння прыйшло? Будзем зараз танчыць да ранку. Так, можа я паспею? Не паспею. Эх, не паспеў. Ну тады чакайце, пакуль все не пройдуць на фоллоу, тады нічога гэта не скончыцца. Алёрты. Five Elements of Friends. Ну все, больш, наверное, не будзе гэтага гука, але ж можа хтосьці завітае. Мы гэта все прыбралі. Добра, дзякуй вялікі за стрімерам, не стрімерам, а рэйдерам, што прыйшлі. Зараз будем працягваць. Так шмат у цягнік ніколі не прыходзіла з фолловаў. Так, дзякуй вялікі. Так, ён кажа, што
што гэта мне дапаможа і мы знойдзем шлях у Гаральд, так? Маі гэтыя чэст, мне здаецца, грудзі, яны так сжаты ўсю ноч. Ты думаеш, коінсідэнс, гэта напрост з'ява часовая? Я сказаў яму, чтобы ён гэта больш не паліў там. Калі ты кажаш пра гэта, гэта нічога не фіксае, думаеш, гэтыя людзі аб этом клапоцяцца, яны напрост бяруць гэтае месца, робяць некалькі шуму, make you sick, раблюць цябе гэтым больным і раблюць мяне з хваробай, так? Хворым. He is kind, Margaret, і ён добры, Маргарет, і яны скора, ну, як-то шлюб у них будзе. Яны пашлюбуюцца. Ой, гэта так міла. Ты памятаеш, калі мы марылі аб тым вось, ну, пра вось гэта. До таго, як гэта ўсё жахліва адбылося. Мы прайшлі праз гэтае дрэнна. Не пачынай. Ты дазволіла ім застацца, і я просто мне становіцца жудасней, ну, я хварэю яшчэ мацней. Ты бачиш гэта ці ты не бачиш гэта? Я іду ў душ. Добра, ідзі, ну, run the water, гэта такім чынам, што ты мяне не паслухаеш, калі прымаеш душ, таму што я тебе ўжо усе мазгі гэтыя праездзіла, так? І мы... Так, I will have to kill these 50 people myself. Што? Это мы уже за жонку гуляем, так? Все, пайшоў якісь-то тут діч на незвычайна... жонка, мне просто болезнь, здаецца, мне яна гэтымі дэманамі затраплена. Вітаначкі, я вас не буду забіваць. Бяжыце далёка. Ну все, мы их не покоцали, мы молодцы. Нават калі нас хапіў дэман, мы правалілі гэтую місію. Цікава, распрацоўшчык все ж таки прадумаў гэты момант ці не? Спадзяюся, вам не гучна. Можа свайго гэтага мужнякаву забіць. Не, мужняка нельга забіваць. Ну што магу вам распавесці? Трэба, мне здаецца, было забіваць, каб не чуць гэты гук. Ну, они просто сышлі у лес. Ну, ось так, все пайшло по не сценарию, калі ты пацифіст. Выглядаеш і так. Вось вы тут, все, так, все, почти. Так, ну у цемры никого не бачно, а дзе дзяўчыны? Ну, такие жахастики, вам тут повезло, а я нават нічога не бачу. Так, мужчину мы забили, а жанчына я не ведаю дзе. Ось, все, бачу когось. Ну все, зато mission completed. Так. Трохи все вас перекрикує. Якщо іншим добре, то добре, так. Ну тоді треба трохи гэты ось гук прибрать, тому що тут якийсь жах відбувається. Так, що ти зробила, Маргарет? Так, вяртаем трохи гук, то ўжо не так моцна, мне здаецца, гэта звычайная праблема гэтых распрацоўшчыкаў. Я не магу нават дыхаць, Гаральд. Яны... Every drug they took...
Любая гэта зацяжка, якую яны рабілі, яна адчувалася так у маіх гэтых лёгкіх. Ой, матка божухна, ты што, іх забіла ўсіх? Я павінна была, таму што ты бы гэтага не зрабіў. Вось ты пачвара такая. How do you... Чаму ты ўсё гэта зрабіла праз мае гэтыя ніц і майго гэта... Чаму ты не заклапацілася, так? Праз маё здароўе, так. Хто Харальд? Чалавек, ага. How do it... Now. Все, уже не бачу гэтыя літары. А зараз возьми і іх гэтыя ўсе цельцы возьми і сусметнік выкінь, як заўсёды ты гэта робіш. Здаецца, мы гэты матэль толькі дзеля нашай жонкі, так? Трымаем, таму што яно забіваць... Ой, трэба было, не здаецца, забіваць вось возле дзвяры, не трэба было так далёка ісці, зараз шукаць гэтыя рэшткі, так? Що не харель, не бачна ж? Як эту падлогу-то мыць? Ну, гэта дрэнны байт-дызайн. Маглі б хаця б навошта ліхтарик там даць і гэтак далей. От где они зараз там уже лежаць? Хто іх ведае? Ну, давайте тады будем тут пройдзем уздоўж. Добра, что тут ёсць небачная сцяна. Дайце мне здагадацца. Ці не будут рэшкі вось... не, вось тут что-то бачу. Бачу ножычак, ён тут коціцца. Так, там коціцца. Можа, ўсё ж такі... Гэты яны там у пакойчыку нумар матэлі там засталіся, таму што я-то там не бачу іх. Можа, ўсё ж такі паны распрацоўшчыкі яны падумалі, што мы ўсё ж такі будзем забіваць адразу, мы не пацыфіст. Дзякую Богу. Ну што ж ты нарабіла, Маргарет? Press E to pick up the body Гарольд. Дзякую, што мне дапамагаеце з гэтым всем. Мне здаецца, звычайна трэба класці гэта на падлогу, каб гэтыя ўсе рэшткі на Г, як гранату кідаць. Зразумела. Ну, давалася, што звычайная жанчына, трохі баліць галава, дзень сумны, куснях не далі, муж якийсь-то не дапамагае ні ў чым. Так, там хтось жывы яшчэ, мне даецца. Так, Гарольд вже звік. Вось чаму он казаў, што трэба паліць мусор. Смецце. Не мусор, но смецце, зразумелі, так, жартик. Так. Clean the blood. Добра, а дзе моя гэтая? Чым я буду блад гэты? Чым мы робім звычайна? Як гэта Дэкстер рабіў, хто ведае? Мне здаецца, што... Ого. Gold and Bane wipe the blood spots. Гэта фільтр? Ой, цікава так. Все, я зразумеў. Мы вось так вось можна избавиться ад крывавых пятен, калі вы не ведалі. Це паказнік. Паказнік. Я ўжо спадзяваўся, што гэта не паказнік, а гэта, ведаеце, які робіць больш-менш у всякіх там малюваначных гэтых прогах. Вайб больше. Аб'юзивные стосунки.
Так, ну з гэтага можна зрабіць вынік у том, што не трэба гэтыя все рэчы пакідаць, а лепш ісці да псіхатэрапеўта ці да сямейнага псіхатэрапеўта. Clean the blood. Да я ж ужо памыў. Так, дзвер яшчэ тут яшчэ за мной бадзяецца. Маляваць краі. Дзе яшчэ? А гэта норм, што вось тут вось так? Ці я не разумею, як у гэта гуляць, ці трэба б некалькі разоў гэта рабіць. Можа, штосьці яшчэ, всё? Падмыліся? Ой, бля. Так, гэта быў скрэм, ніхто не чакаў. Нават дропнуліся ўсе. Ты больная. Ты звер, ты дик, ты нават спалілі гэтых цельца, ты іх яшчэ дастала і яшчэ нават ісі іх. I know honey. Здаецца, так, я ведаю, даражэнькі. З маімі лёгкімі ўсё, пісец. Я нават ўжо мне магу нават дыхаць. Можа, яны дапамаглі, так? А, не пісец, наоборот, ўсё добра. І мне ўжо напляваць. Гэта толькі адна рэч, якую мне засталося паспрабаваць. Та ты больная на галаву, ты што? Ты... Гэта ўжо трэці раз, як гэта ты зрабіла. Пачвара якась. Выклікайце Константина. Экзарціста выклікайце. Поўзай тут сабе. Чаму і свет знік? Пры свеце там... Харчуйся. Так, хтосьці ім там тэлефаную. Гэта скончаная дэмка Wishlist on Steam. А, ну гэта нават дэмка, ну блин, я у цэлым ураджаны, што якасная дэмка такая трапілася, і нават быў добры гэты скрэм 1, і ён прайшоў вельмі выдатна. Я не ведаў, падабалася вам или нет, тым, хто завітаў увогуле на канал, ці увогуле падабаюцца вам такія гульні. У нас сёння пятнічны гэты хоррор Vibe. Вось, мы ўжо прагуляліся ў 5 гульні. І мне здаецца, ну калі тут яшчэ ёсць гледачы, мы можам зрабіць апошні раз кола праматаць, і у нас засталося 3 гульні, і гэта, наверное, будзе апошняя на сёння. І но каб ужо ж трохі пратрымаць гэты вайб, давайте тады яшчэ раз гэта кола падкруцім. Ты ніколі не дазнаешся. Гэта гульня. Ты ніколі не ведаў. Мне здаецца, так гэта перакладаецца, але я не ўпэўнены. І тады две астатнія гульні застануцца на наступную пятніцу такім чынам. Давайте я тады подрублю. Трохі з вами яшчэ, мне здаецца, гэта будзе недоўга, пабадзяемся. І будзем рыхтавацца да выходных і адпачываць. You never knew. Так, пайшло. Можа, тут нават будзе зусім дрэнна, таму мы сыдзем вельмі хутка. Ой, но пакуль па гэтаму выглядае трохі прышпільна. Так, дайце я тут зачыню ту, і мы гатовы тады глядзець. Так. Что у нас по сеттингах? В сеттингах только Mouse Sensitivity, но звычайно YouTube. Першы раз бачу, што можна про YouTube пагуляць, паглядзець. Новая гульня You New. Ты ведал і ты ніколі не ведаў. Ну все, давайте пачынай туды глядзець. Ой, що ж так цёмна тут? Чаму не такі верталёты? Мы уже гуляем? Все? А ты збираешься, не так ли? Так, я спадзяюся, што за гэтую песню не забаніць, трохі, можа, цішэй зраблю. You're going at you.
да яго, да яе дому сённяшняй ноччу паглядзець болт-муві з такім, як ты. Болт-муві, що такі? Лысы? Хто ти, що тобі треба? Хто я, не мае ніякага значэння. Я тут, каб даць тебе зайсці. Ты зваў мяне ў той момант, які я вырашыла сёння ноччу, ніколі не зменіцца назаўсёды. Ой, шмат тэкста не люблю, шмат тэкста. Not here you should fear. Ты не павінен хвалявацца, Тобі. Гэта чойс, які мы оба зрабілі, звычайна. Вы разумееце, што тут будет такі секас, ці што? Будь осторожен, не каждая... Все, я зразумеў, чаму такая музыка. Да меня як да слоупока. Off in the side, what's the choice, what you trying to say? I don't care, I'm going anywhere, just leave me alone. Добре. Я погляжу soon enough, but remember you invited this. It's open now. Все, тут все заблюрено, нічого ми не бачимо. Все, вся гульня. Що за треш? Так, 18:13. Мы прачнуліся, чамусьці паліганальныя у нас подушечки, як тут ось space to get up. Добре, я вже захвалював, що ця гульня буде у гэтых хвалях. То есть мыться в нашей хате. Так, идем глядеть, где мы живем. Ну, мы живем у довольно прышпільных апартментах. Мне патрэбна выкарыстоўваць туалет. Цярпі. Добра. У кожнай гульне чамусьці выраша. Так, мы какаем. Ой, смешно. Добра. Так, мой гэты стомак, ён ему патрэбна ўжо адпачыць. Зрабілі свае брудныя справы. Нават дрысня была, так. Ой, ну я кажу, што мы тут... Здаецца, гэтыя апартменты выглядаю, ведаеце, на якія быў гэты хайповы фільм пра жанчыну, якая так калола сябе гэты субстанцыя называлася, вось. Эмма Робертс, так, я ведаю, што ты там не паспеў тут насалоджвацца гэтым в'ю. Шыкоўна. Шыкоўна, нават блішчыць асфальт. Так. Заўсёды тое ж самае з гэтым мужчынам, так? Таму што ён не павярнуўся да нас. Ён все зробіць гэта пасля ланча, now it's time, што? Так, хутка. На вуліцы дождь, я не збіраюся сыходзіць. Трохі памедленна бы зрабілі, тады все добра, так. Мартин, seriously, escape to read. Вось тут як гэта працуе. Містер Робертс, ён... Ой. Пачакайце. Што адбываецца? Да паведамлення прыход падыходзіць, і штосьці кіпаюць. Тобі выбрал reviewed the report asked you for. Так, гэта нас босс, так? Не вельмі цікавая херня. Звычайна выдаецца вось там рэпорты і так далее. Да дайце я пачытаю штосьці, што вы на мяне тут все накінуліся. Ой, finally, я думала, что I have to break down there. То, что думаю, что долго не падыходзіла да дзвяры, і вось твоё замавенне. Ой, я нават гэта не прасіла гэта рабіць, гэта можа быць гэта памылка. Чаму ты калаціў гэту маю дзвер? Не мог просто, ты мне напалохаў, просто прамаўчаць і на яго глядзець. Давайте просто помолчим, поглядим на его.
Что с тобой не так, чувак? Так, мы, чувак, мы не женщины. Ты меня пужаешь, камон. Это просто гамбургер. Забери його. Так, знову звучно пішло. Тікайте ваші вушки так само. Треба трохи все ж таки тримати все. Не, дякую великий, take it away. Ти упевнений? Тобі Сінклер, или хтось із... Гэта не ты? Так, разумеў, гэта просто быў сюрприз ад майго сябра, так? Гэты сябар нам дал гэтую пішчу. Замовіў за нас. Не бяда. Распавядзі свайму сябру, што ён, у него добры гэты густ. Enjoy your evening. Так я мужчына ці я жанчына, ці шо? Ці я гей? Так, мы не жрэм, калі мы стаім. Ну, калі ты стаіш, на тебе больш гэтай ежы, мне здаецца, трапляе. Ой, пачакай, што вы тут мне все тэлефонуеце? Так я разумеў, босс, але after the clock, я буду гэта заўтра гэта зраблю. Прабач тобе, але ж гэта вельмі важна. Я не магу дачакацца да квартара, я тебе даверу мне да цябе. Добра, пачакай, што... ты хто, Роберт? Мартин, ты мой сябра, ці хто ты? Так, какие-то сябры у нас з лузу з'ехалі. Так, ты... Давайте, может, не будем все читать. Так, Лейбарден, ты з лузу з'ехаў, але дзякуй вялікі, мне гэта патрэбна. Так я тебе сказал, что я свою спину гэтую усю захоўваю. Просто, ну гэта он кажа, што ён нам замовіў гэты бургер. Так, ты хто? Ты безбургер. 25 минут, мы a bit busy, but you ordered already in the progress. Perfect, я пока погляжу гэту нашим. Мы не бинарный чал. Мне здаецца, что так, что мы не бинарный чал все ж таки. Но акрамя, может быть, мы гэты Skinwalker. YouTube Toby, great looking for heavy good night. Так, а гэта наша дзяўчына якась. Усё. Мартин ўсюды ведае, што як мне зрабіць маю усмешку. Ой, выглядае ну, што мы ну, такі ёсць, так? Здаецца, гэта быў жартик, а мне здаецца, што тут гульня яна прагрэсіўная дагэтуль. Pure Simple Fresh. Давайте жатанькі. Дроп. Set the table? А як тут яго? Может той тейбл? Все, давайте тады открывать, что там у нас смачнага сёння зароблено. Это похоже на Mac. Big Tasty, shoot it down, enjoy this with on TV. Трэба все ж таки ежу прымаць, не гледзячы на телефон ці телевизор, бо она так хутка вельмі скончваецца. Кто это сказал? З чаго пачнем? Мне здаецца, трэба пачынаць з самага смачнага, так? З асноўнога гэтага блюда. З асновай... Хей, Тобі. Так, мне моя дзяўчына. Зараз пачакай, зараз я бульбачки наверну и тебе распавяду ўсё. Ой, ну гэта не трэба было рабіць, но як гэта так, все добра. І так, не хвалюйся, мой просто сусед. Ой, навошта гэта ты джампаеш так? Мой сусед, он просто меня попросил посидеть за его детьми у последнюю хвилину, тому я не могу сказать не. Good money, I'm trying to save up, то есть она застанется. Я бачу, ты такая добрая. Exactly, still I feel awful canceling on you, то есть она к нам не придет, так?
Все добра, Эма, всякія рэчы адбываюцца, мы можам гэта перанесці. Можете Крэзі, может ты сможешь со мной прыйсці куды? Come with you to babysit, каб пасядзець з тваім з гэтымі? Так. Я разумею, што гэта не той абед, які, ну, гэта не той дэйтинг, спатканне, якое ты прасіў, але ж гэтыя дзеці, яны з імі лёгка, так? Really you are the best. Plus I get spend time with you, win to win. Stop it, I will take the address now. Так, зараз мы поедем сядзець з нашими гэтымі подлетками і з нашай дзяўчынай, мне здаецца, праводзіць гэты вечар. Так, fine. Seriously, thank you for this. No problem, I will hand over soon. See you in a bit. See you soon, Тобі. Добра. Мы уже навернули тут уже гэты смачнай ежы всякай, але хуткай і не зусім Элсі. Даведацца быць да Харэ уже меня тут. Так, что ты робіш сёння ночью? Да, хацеў просто вось з дзяўчынай вечар правесці. Дзе тут сметнік? Can open the door with the hand. Так, а куды ты звычайна гэты... Здаецца, што на кухні звычайна, не? Ёсць вядзерца для смецця. Блин, што адбываецца? Што адбываецца ў гэтай гульне? Добра, так і поедем. У нас приліплі гэтыя нашы рученькі да падносіка. Так, ну вы зразумелі, так, што адбылося? У пятніцу, у Labor Day, for once, я нічога не трэба рабіць. Дзякую майму босу. Толькі я, мой апартмент і Грэсі бургер для дзень. Я зразумеў. Гэты вечар ён вельмі ціхі і, мабыць, толькі для мяне. Я пачаў казаць з Эмай зноў. І так, гэта Эма. Моя childhood neighbor, my first big crush. То есть моя гэта полюбоўная. Што, блин, адбываецца? Яна сышла she moved away out of the blue. Blue гэта ты калі сумуеш. Её бацька, ён атрымаў працу так далёка, што как як гэта магло быць, але жыццё яно страннае, як яно ёсць. Мы reconnected a few weeks ago and haven't stopped texting since. Так, мы зноў злучыліся з ёй па месенджеры і тэкставаліся з ёй. І сёння яна мне тут напісала, гэта Эма, і яна глядзіць за дзяцьмі для свайго сябра, які сказаў, што told me to come over, hang out. Добра. Я сказаў так. Я хацеў бы яе паглядзець, але таму што я не ведаю. Я адчуваю, што гэта можа быць мой шанс нарэшце расказаць ей пра свае пачуцці. Я не ведал, куды меня завядзе тая ноч, але яна павярнула ў якусь странную хрень. Так, а я гульню-то зламаў, так ужо? Не зламаў, сышло. Добра. Time to look for a cab. Time to look for a cab. Cab гэта што? Гэта таксі, мне здаецца, не? Таксішачка. А як мы будзем яе зараз возьмем? Куды пайшоў? Так, гэта добрая ідэя. Якая? Вось ты.
Пасля гэтага я не магу распавесці так гісторыю. Гэта, здаецца, напрост Что за хрень? Стрит-сцен. Это такая концовка. Распрацоўшчык усё ж таки предуглядзеў, што мы кінемся под машину. Малайца. Давайте тады будем так чакаць звычайна на тратуары, як гэта робяць на нармалёвыя людзі, так. Так, мужчына бяжыць. Тут два мужчыны, яны торгуюць брауні. Гандлююць. Так, все, я спыніў кап, і мы будем зараз скрочыць да сваёй до сваёй краши, так. Where you head, buddy? Куды мы будем ехаць? To Blackwood Lane 17. За горадам. Нічога так гэта. За горад ён тоже охранеў. Так, не так шмат людзей выязджаюць з горада ў гэты час. Куды ты трымаеш гэты свой шлях? Я хацеў бы павітацца са сваім сябрам. Яна жыве там. Гэта персонал, але тапаля. Давайте, можа, распавядзем все ж таки, калі нас заб'юць. Гэта будзе шанец гэтым. Ой, я бачу сябра, добра. Мозен Z. Просто сябра. Гэта ўсе гэтыя гісторыі, яны пачынаюцца. Мой сябра. Але я не буду на тебе націскаць. Ціснуць на цябе часто. Просто распавяду, што якісьці начнее гэтыя райды, яны штосьці цікавае адбываецца, да, пасля іх. Я веру, што тебе гэта падабаецца, што ты гэта хочаш. Што калі гэта будзе больш, чым гэта? Тады тебе трэба быць асцярожным. Час ад часу якісь рэчы яны выглядаюць не так, як яны выглядаюць. Sound like you're trying to scare me. Ты меня хочешь напужаць? Так, я просто тебе передаю, что я чуў. Людзі яны прыходзяць туды-сюды, і розныя рэчы адбываюцца, як што адбываецца так. Хэпнінг з гэтымі жывёламі. Ты, может быть, чуў пра вось волка, які спапытнуўся вось некалькі нядзель таму. Волкі? Я не бачу ніякіх волкаў. Да, волкі, at least. Прынамсі, гэта як яны кажуць. Але тебе трэба вось Multan Rumors to go. Тут няма гэтых пауз на тое, што пачытаць. Тут чамусьці гэта ўсё заскрыптована такім чынам, што ўсё гэта адбываецца вельмі хутка. Дзе ты? А я крочу. Всё, мне забанят так тут сапраўды. Так, і ты атакуеш якіх-то странных people, ты ведаеш гэта. Я маю на увазе, што я вось уже крочу до тебе. Трак, ты не атакуеш, прывабліваеш да сябе. Так, амаль што прыехаў. Good doors open. Так, мы прыехалі. Так, Роузі. How hooked on the music now. Так, праўды. Так, і вось мы тут. Take care, boy, і памятай, если штосьці не выглядае правільным, просто даверся сваім гэтым кішочкам, так? Падумай пра гэта. Got it, thank you, man, take care. Я пайшоў па сваё шчасце гэта паспрабую. Можа, мне сёння пашчасціць у стасунках.
Ну, даволі прышпільны раёнчык, шмат тут, калі хтось будзе кагось забіваць, мы зможам падбегчы да якогось доміка, так, пагрукацца у хатку. Ой, вітаночки, а чаму? Просто святло такое. Ой, ты нарэшце ты прыехаў, так? Я наўпрост не павінны быў выжыць у гэтым странным таксі. Так. Я тебе казаў, што я не быў, меня ніхто не выкраў. Ай, хей. Ну давайте просто ай, хей. І гэта ўсё, хей. Дай мне просто секунду, я просто там... Мне быў выжываць з гэтым таксістам. О не, гэта бедная рэч. Можа, red carpet, гэта што? Это чырвоная, гэта сцежка, ці хочаце цябе рассцялю, ось ця сустрэну, як у кіназалі, так? Да, гэта before you start winning more. Так, яна нас спаткала, у нее хороший гэты настрой. It's calling storytelling. Да, I need to peace now. Хто казаў? Так, зноў ця, не трэба было не есці гэты. О, так это нормально. Так, the kids crashed early, guys called not him that out. Таким чынам, што дзеці ўжо сышлі, так? Давай трохі адпачнем. Але мне трэба вось выкарыстоўваць гэта bathroom first. Ой, добра, тады вось там вось гэта дверь, і доўга там не срэнькай, добра. Ну, не могу нічога тебе тут распавесці, бо зачыню нават які тут дзверы, як у шафе. Это выглядае прышпільна. Боб, Эмма. Хто такі Боб? Боб, Мі. Эмма, у тебя що, таксама якісь галюны? Що тут адбываецца з усімі? Так, а я просто паеў не той ежы. Фастфуду. Знову жидкий понос. Стендап. Може ще подмитися треба було. Ну, як здарилося, так здарилося. Ема, я повернуся. О, тут у тебя панкейки есть. Это мне? Ти що? You took your time. I thought you got lost. Ну, мы там долго провели час. Яна каже, что как будто мы заблудились у Мэншине, у подземелья. Так, had to make sure. Просто хотел упомниться, что твой bedroom не был ghost-free, так? Давайте, может, это первое. Против френдли, здесь он так мощно тебе напужал, так? Что, какие новости с тобой? Ты все працуешь вось за гэтые грошы, якія высасываюць з тебе всю душу. Конечно, я працую так допоздна и так вельмі exhausted. Давай не будем казать про... Вось не будем казать про працу, давай больше про вось как школа там и так далей. Ой, гэта кошмар, як заўсёды. Так, выглядае так, як мой профессор, ён competing to see, што нас прынясе, разаб'е першым чынам, так? Так, яны намагаюцца типа вас как бы разбіць, да, пакуль вы не трэснеце пад ціскам. Точняк. Гэта выглядае так, што гэта якісь-то странны кампетішн, странны спаборніцтва, каб пабачыць, хто можа гэта вытрымаць, так, most miserable. Але я прайду праз гэта, я заўсёды гэта раблю. Я ўпэўнены, што ты гэта зробіш, і ты гэта ўсё стрымаеш.
І гэта ўсё стрэс, які ён типа мае якийсь сэнс, і я не думаю, што я мог бы з гэтым сціскам справіцца. Тебе трэба адпачыць, серьёзна, maybe тебе трэба кудысьці сысці на якийсь-то час. Давайте, можа, праціск. Ой, гэта шмат, але ж я полагаю, вы так, штось там потухло, штось там мягкае. У нас немає яких-то гэта choice, так? В любом выпадку я зрабіла некаторыя панкейкі раней. Ты маеш як-то хочаш пасмакаваць? Яны вельмі клёвыя. Midnight pancakes. Well, glad... Я вельмі добра, я мог быць застацца з табою. Я мог бы застацца з табою на ноч. Але ты не выкарыстоўвай гэта, я не generous everyday. Все, добра. Давайте хаваць. Так, хаваем панкейкі. Як тебе падабаецца? Смачныя панкейкі. Навошта ты мне... Увогуле, чаму ты не есі? Можа, ты падклала штосьці ў панкейкі? Ой, навошта ты зноў гэта зрабіў? Ты ведаеш, што гэтыя глубокія гутаркі, яны такі клёвыя і ўсё гэта, але ж я думаю, што нам трэба трохі перайсці light in the mood. Што у тебя на твоём... Што ты маеш на ўвазе? Можа, ты хочаш штосьці предложыць, штосьці тупое. Калі ты скажаш true, гэта правда ці дзеянне, тады я сойду. Што на твоём гэтым тродер... Ой, трэба было трэці варыянт абіраць. So, так, ты in. Але ж калі ты мне зробіш штосьці тупое, тады я буду помсціць. Я не баюся якой-то маленькай праўды ці маленькага якога дзействия. Штосьці ты спрашиваешь, как я могу распавесці тебе, сказать не. Ой, давай, можа, другой, якийсь-то флірт. Я записала, давай тады truth или dare. Ну, давай правду. Давай пачнем з простого. Можа, якісь стеснение, не забыўся, що за слово. Какие-то рэчы, які ты рабіў, какие тебе стеснялі папярэдні твайго улюблёнага чалавека ці краша, так. Калісьці я памятаю, што я размаўляў з дзяўчынай, якая мне падабалася, і я забlanket out mid-sentence the topic. Я згубіўся на сярэдзіне. І ўсё. Прыдаецца за notice, лата поля. Гэта так... Тебе трэба было знаць, што там тады адбылося. Яйкс, твоя чарга. Дзень. Ці можаш ты казаць па-іспанскі штосьці? Я магу здагадацца, што гэта азначае. Можа, ты атлетычны, можа, ты бэкфліп не зрабіш, не, давайте про бэкфліп. Ну што, блин, бэкфліп watch and learn зробіць. Так? Дзе? Нічого сабе. Дзяўчына мае мары, якая робіць бэкфліп. Добра. Not bad for a girl who doesn't even try impress you, хто нават не збіраецца цябе якусь впечатление, так, произвесці. Okay, I will give you that one. Паб чым ты, гэта было вельмі выдатна, дзякуй тобі, але твой гэты цёрн, каб пакутваць. Ты можаш са мной патанцаваць на 20 секунд? Нічога сабе.
А якой танец? Я не гатовы да гэтага, але no backing out now. Так, ну, не давай назад. Добра, давай. Пакласці, што? Давай, што зноў тут бывает? Всё, QTE-шечка пайшла. Можна было талерцу і пакласці. На гэты танч, калі ты танчыш. Гэта было terrible, but adorable. Добра, дзякуй вялікі. Чаму у цябе там усё тваім гэтым блізкае? Так, твоя ўжо чарга. Гэта... Я бы хотела бы проводить больше час з людзьмі, якія там не клапоцяцца, мабыць, таксама take a walk, прайсціся, каб насладзіцца гэтымі звычайнымі рэчамі. Жыццё яно такое недоўгае, так? It's simple moments. Я з'еў піцу ўвесь дзень без гэтых і не шкадую аб гэтым. Ну, про піцу можа. Я тебе не магу вініць, піца можна заўсёды вельмі якасна, каб скончыць. Так. Мне трэба тебе распавесці, Эма, і што тобі? Всё, мы зараз будзем у каханні распавядаць, так? Я не могу спыніцца аб тебе думаць, што? Эма, хто гэта? Это... мне здавалася, што іх забралі зусім, а яны проста паклаліся спаць, так? Всё? Эй, не пужайцеся, гэта проста Тобі, ён сябра, хто прыйшоў зрабіць мне кампанію, пакуль вы спалі, так? Вітаначкі Тобі. Мне Эма казала, што вы сапраўдныя босы ў гэтай хаце, гэта сапраўды так. Hey there, sorry, здавалася, што это не будзе такой доўгай гульнёй, але ж мне спадавалася, што if you... піжама паці, чаму вы так пераадзеліся, так? Давайте першае. Гэта твой бойфренд? Не, мы просто вось вместе тусаваліся. І вы можете паглядзець какое-то відео на сваём тэлефоне трохі, пакуль мы робім абед, динер, вечеру. Мне здаецца, што динер гэта ж абед, а чаму так цямно? Чаму динер? Сапар павінна быць. Динер гэта у амерыканцаў, там гэта вечера. Hey, Toby, let's hit the dining room. Dining room, I think you were about to tell something. Добра, давай. Давай зробім тады гэта. Падрыхтуемся. Так, як тут вести, так. Так, ты казаў... Так, я хацеў аб нас тут пагутарыць, аб нас. Мне вельмі так цікава, што на тваём гэтай думкі. Ой, прабач одну секунду, канешне. Это у тебя ў тваём тэлефоне ці ў маім? Святое лайно. Гэта моя маці, я патрэбна і зараз. Гэта вельмі сур'ёзна, я не магу чакаць. Тобі, мне вельмі шкада, але ж ты можаш застацца з гэтымі дзяцьмі на некалькі гадзін, пакуль я
не стане гэты раунд 11. Канешне, магу гэта окей, don't know, гэта добрая ідэя, канешне, мы гэта зробім. Амаль што такая была для нас nice person і нам дапамагла ўсім. Дзякуй, пабачымся, не шкадуй. Так, зараз мяне заб'юць гэтыя два Эда Ширана, так? Ці хто там? Ружовыя. Хлопцы, чаму я талерцу паўсюды трымаю? Вы ведаеце, не? Ой, куды Эма сышла? У нее был якісь emergency, але яна павернецца зноў. Ой, добра, а можем пагуляць у мабільнай гульні з намі? Ці ты можаш? У меня няма нету месца на маём телефоне из-за працы, я не магу гэта рабіць зараз. Я слишком стары, каб гэтыя вы мне заб'еце за секунду. Вось, это я. Не стары, Тобі, ты просто тебе нужно практыкавацца. Ну, можа ты і прав, давай, можа, пагуляем. Ці як з вами гуляць-то? І гуляць. Зноў в сталерцы сядзім. Як бомжи. Так, покинь ты уже эту талерцу. But I guess this is what stepping, что? Get drop. Все? Ось, нарешті. Ну просто я дурный хаус going with Эмма. Что, как бывает с Эммой? Что ты маешь на увазе? Мартин. У него было... И треба было свести, она сошла, сбегла. Я застаўся з дзецьмі. І ты зараз гэты нянька. Ну, выглядаеш так. Спросила, ці магу я з імі, спрашивали яны, што магу я з німі пагуляць, але я запанікаваў. Яны загіпнатызіраванымі гэтымі тэлефонамі. Ой, ржу, не магу. Ты зараз глядзіш за скрин-таймом, так, сапраўды гэта так. Як маленькі тэхнічны монах. Не магу дождацца, пакуль Эма звернецца, прыйдзе дадому. Burn screen with hands. Mem-base, там terrifying, bro. Гэта твой тренінг арк, dead mod tutorial. I'm not ready, я не готовы до гэтага, до свайго гэтага туториала. Я сумую по піву, мне хочется пива. Скажи гэта, ты быў сапраўды прав, я тебе павінен, так. 2. Справядліва. 2 пива мы должны, так. І таксама. І калі нас пытае, я не запытаю тебя сыграць Fortnite, просто зламай Wi-Fi. Ой, що так доўга тут? Но цікава. Так. Куды гэта все прывядзе нас? Always know how to fix. Так, гэта бля, ну гэта Мартин. Про Мартина казаў, што ён знае якраз радзіць гэтую абстаноўцу. Що? Блізка. Тобі, мы голодные. Так, Dinner Time already. А вы не были у сярэдзіне гульні? Давайте поглядим, что у нас у Холодосе. Так. Сніданок ён важный, так. Так, давайте поглядим, что у нас есть в Холодосе. Вы можете присесть. Ну, вы давайте подобные. Так, у нас есть лимон, некалькі яиц и open can of the beer. Нема з чым працаваць. А гэта што? Ківі? Так что у нас на вячэру. Пачакайце. Я напишу Эммі, спытаю яе. Мы можем замовіць якусь доставку на піцу ці ж і так далей. Эмма, что мы будем есці? Ты павінна штосьці заказаць, так? Ой, не, мне прабач, я не подумала про гэта нават.
такая на сябе нянька. Ёсць 24 store nearby, take them with you, don't leave them alone. У них алергія на жареныя гэтыя яйцы сэндвічы з cup of the milk. Просто зрабі іх. Добра, make sure. Гэта зроблена з белага хлебу. І milk is the skim on the pink one. Matches too. Ім запальнички так само патрэбны. And olive oil the eggs. Як твоя маці, што з твоей маці, все ў парадку. Зараз я просто хвалявалася, але мне трэба да яе даглядаць, я павярнуся як толькі змагу. Трымайся. Я возьму іх з сабой. Дзякуй табе, вялікі Тобі. Ну, праз гэта нам павінна перапасць. Пра вось гэтыя вось нашы ўсе намаганні, як мы клапоцімся пра дзяцей і гэтак далей. Пойдзем тады з хлопцамі тады да крамы. Ну шо, пайшлі. У нас не будзе так, у нас рэзкі mission to the store. Як на сапраўдная місія, так, Operation Didn't Serve, Commander есть сыр, так, ну гэта мне падабаецца. Все, погнали. Ну, здаецца, што звычайныя дзеці і з імі ўсё будзе добра, калі мы напрост пойдзем да крамы, да і купім сябе чагосьці паесці. Яны казалі паесці налево, тады пойдзем направо. Што? Чаму ты так вырашыў? Дайшлі да крамы. Ой, тут прышпільны самакуль. Так, это тэхніка якась пайшла. Дзверы самі адчыняюцца. Я памятаю, што трэба было мілк, но нам трэба гэтая карзіначка вялікая. Так, я ўзяў, хлопцы, не губляемся тут. Малачко. Чипсички. Эй, все в порядку, nice phone. Дякую, sorry. Nice phone. Що дзяўчына? У нас есть своя дзяўчына, що мы тут робім-то? Pink Puff. Так як мы тут? Так, всем вниз. Никто нават не рухайтесь. Всем на подлогу, хутка. Так, они тухают. Все, меня застрелили, так? Калі ты храбрый, ты павінен заплатить цену, так? Вот этим. Так. А где сховаться? У вентиле? Чипсики? Employees only. Так, мы можем подойти вот сюда, не? И тут можно сховаться. Я бачу у будучыню. Зараз прыбегуць дядькі, яны будут нас палить. Стрелять. Так, не рухаемся. Now. Треба сховаться. Ховаемся сюда. Ховайтесь. Хлопцы. Ховаемся. Не паспеў. І чамусьці, может, дзяўчына пайшла вырабаваць гэтай... Так, я зрабіў неправільны гэты сабе выбор. Ой, добра. Хлопцы, крочым з карзінай зараз. Хуценька бяжым, хаваем свае сракі. Бо
колькі ўжо можна гэта было рабіць. Сыходзім. Хаваемся. Так, он за граунд. Хаваемся. Заходьте. Зачиняй, все. Рты позакрывали. Тут жанчына, не якась? Так, хтось там стресс. Был выстрел чутный. Стрел чутный. Гучный стрел. Так, мы заходим. Мне здається, что там было все. Мадам, распавядзіце, что адбылося. Не збеглі? Нам што рабіць? Ці ўсё роўна мы будзем... нам патрэбна нашы гэтыя ўсе... А, ты пайшла са мной гутарыць зараз, а я сышоў. Вось вы где, дзякую Богу. Вось все ў парадку з вами. А што гэта быў за нойс, ганшот? Выглядае як гэта сапраўды было так, але нікаго не патрапілі. Можа быць, хтосьці звонку там шмаляў у паветра. Можа проста гэта яны запанікавалі, гэтыя, хто прыйшоў нас зарабаваць. У любым выпадку гэта мяне стиль моцна напужала. Я спадзяюся, што вы нас знойдзеце, але не знайшлі. Вы былі ціхі і захаваліся. Я вельмі am proud of you. Думаеце, мы зараз у бяспецы. У бяспецы дастаткова. Я думаю, што зараз... Але ж страх не сидит так хутка, так просто. Собирайтесь, хлопцы, мы идем до дому. Ось такое тут адбываецца страляніна звычайна у ўсіх гэтых амерыканскіх. Так, мне трэба заплаціць. Так мы не взяли ніякіх нічога. Ці таким чынам мы нічога не будем набирать, нам просто заплатим и вернемся с покупками. Что за... Кому? Блин. Ну не промает грош. Я схобився. I need to pay before leaving. Так я был бы вельмі рады гэта зрабіць. Может сам? Сам я не могу гэта зрабіць. Зламалася, что ли? Так все добре было. Мадам, вы будете нас обслуговывать или не? Я не ведаю. Нам все ж таки треба пособрать эти речі на Є, не? На Є ж було? Хлопчуки, а ви ведаєте, що відбувається? Ну, у кожної гэтай... Кожны прадмет, у кожную рэч пагрукаўся. Можа, мне не трэба было браць гэтую корзиночку? Не, ну ён кажа, што я павінен штосьці взять. А што я павінен штосьці взять? Я памятаю, што было малачко. Я больше не могу ничего взять. Отпустите меня. Калі ласочка.
Камусьці трэба штосьці распавесці, можа. Так, непротэставана дрэнная херня. Не адбылося. Не атрымалася, но мы тады на гэтым тады скончым па гэтай гісторыі і пайдзем тады адпачываць. Дзякую тады, хто быў, хто заставаўся, хто глядзеў, хто глядзіць. Ну вось такая гульня, здаецца, амаль што вось мы не даглядзелі да гэтых сцэн, які маглі адбыліцца пасля гэтых спатканняў, але ж завітвайце тады на стрымы, завітвайце, дзякую новым падпісчыкам, якія завіталі, якія падпісаліся, якія ўжо пайшлі спаць, але можа хтосьці паглядзець у запісу. Вам добрага дзянёчка, добрай ночы, заўтра выхадныя, адпачывайце, набірайце сіл, бадзяйцеся і пабачымся на наступных стрымах. Усім тады пака і да пабачэння.